Здароўкі. Усіх вітаю. Вяртаемся да стрымоў, вяртаемся да Нью-Вегаса. Працягнем наше праходжанне. Пакуль што быў толькі адзін стрым па Нью-Вегасу. І што? Колькі же прыкладна тыдзень я не запускаў, мне здаецца. Так. Пачакаем, пакуль гульня на экране з'явіцца. Так, усё добра, бачу. Тады загружаемся таго моманту, на якім мы спыніліся. Так. Пачакайце, трэба разабрацца, што ўвогуле адбываецца. Так, я так і наколькі памятаю, мы выконвалі квесты падрыўнікоў. І я так думаю, мы працягнем карацей гэтым займацца. Асабліва нікуды спяшацца не будзем. Я мяркую, што па сюжэце мы пойдзем яшчэ не скора. Так, куды нам, дарэчы? Пойдзем так, абыдзем вось гэты вялікі, вялізны холм. Блять, я аж наспужаўся. Ну падымайся. Блять, супер. Так, у меня есть набор доктора. Які, бля, мудзень раскідаў гэта тут. Так, пачакайце, я спадзяюся, ён ёсць. Так, вось гэта торба доктара. Такая она аднаўляе толькі адну канечнасць і ўсе. Ну-ка. Бляха. ХП цяпер няма. Пачатак пакуль што цікавы. І я так мяркую, мне броню ўсё разламала, дарэчы. Не, больш-менш нормально. Так, а куды мне хутчэй за ўсё вот сюды. Ну мы не будзем з мухамі змагацца. Не хочу пакуль што марнаваць патроны на усялякую лухту. Так, з кім мне тут трэба паразмаўляць? Відаць, з гэтым хлопцам. Better be careful around these parts. I hear there's powder gangers around and dangerous for merchants like me. Так. Нам якраз таки трэба дамовіцца так, каб ён... Пачакайце. Пачакайце хвіліначку. Кэтнем канторта здароўкі. Бляха, у меня чат залагал, я не заважу. Эпік пачатак, ну, блин. Так, нам якраз трэба вось дамовіцца, каб гэты хлопец не адчыніў перашкод падрыўнікам. Можна, дарэчы, праз інтэлект. Давайте поспробуем з ним поразмовляць. Fuck. I'm really a bounty hunter trying to catch some powder gangers, but they probably saw through me just like you did.
I've been hanging around hoping to ambush some of them, but haven't had any success. Не хацелось, калі шчыра, яго забіваць. Хочацца з ім паразмаўляць. Каб ён неяк, ну, карацей, каб неяк дамовіцца з ім. Так, я не буду казаць, каб ён плаціў за тое, што ён знаходзіцца на тэрыторыі вось гэтых падрыўнікоў. І ўвогуле, у пэўны момант мы іх всех развалім. Але пакуль што як ёсць. Давайте спытаем, ці ён думае, што ён можа, ну, адным справіцца з падрыўнікамі. Я мяркую, што не. Not a whole gang or anything, just 2, maybe 3. I was a caravan guard, so I know how to handle a gun pretty well. Так, ён, дарэчы, гандляр, які падарожнічае, ён кажа, што раней ён быў ахоўваў караваны. Спачуваю, Кэтніп, спачуваю. Я, калі шчыра, я так не люблю карыстацца чымсьці адрозным ад вінды. У меня ёсць Mac, і, блин, ну ён не настолькі кайфовы ў параўнанні з Windows, а вось пра Linux я ўвогуле маўчу. Для мяне гэта проста нешта настолькі складанае. Дзякуй, што на працы мне патрэбна толькі Windows і macOS. Для мяне бы так гарацей была б жуда, калі мне б трэба было разбірацца з Linux, скажу шчыра. Так, а што карацей, што ты тут робіш тут? Швэндаеш тут? You know, just filling up water and stuff. Ага, ён карацей гандлюе вадою. Ну, можна яму сказаць, што, дарэчы, лепей яму сыходзіць адсюль, каб у яго не было праблем з падрыўнікамі. No, but there ought to be. I'm just taking the initiative is all. Yeah, was a stupid idea anyway. See you around. Усё, ён пагадзіўся? Ну, даволі хутка не. Не, я быццам бы рады. Не хацелось бы яго забываць, бо гэта, ну, літаральна звычайны гандляр. Так, мне здаецца, я нейкае смецце падабраў. А што за радыё, дарэчы? О! Крышачкі? Ці што гэта? Так, я нейкі ключ знайшоў, правда, я не зусім разумею, ад чаго. Трэба разабрацца. Ну, я не ведаю, быццам бы мы ўсё лутанулі тут. Ну, пустая бутэлька мне дакладна не патрэбна. Дарэчы, што сапраўды цікава, ён стаіць тут адзін, абсалютна. І побач швэндаюцца падрыўнікі. Пазабіваць бы іх, дарэчы. Вось што я думаю. Давайте крыху падрамантуем нашу зброю. Не, Кэти, на конт таго, што ты напісала. Я, калі шчыра, вось як яны так зрабілі, што ты можаш сапраўды выпадкова ўзяць ды знесці, ну, UI. Ну, я маю на ўвазе GUI, так? Гэта ж, ну, нейкі дзіўны дызайн. Мне здаецца, у юзеру не патрэбна ўвогуле мець такую магчымасць. Каб нельга было так, ну, настолькі ўжо проста зламаць сістэму. Так, давайте-ка... Я хачу забіць вось гэтых хлопцаў, які тут ходзяць.
По голове им настралять. Яна гібка, ўсё можна. Ну, вот толькі з пункту гледжання таго, што табе сапраўды трэба нешта, ну, кастамізаваць пад сябе. Бо я якраз такі, чаму я, напрыклад, там больш люблю той же iOS, чым Android. Да не, не гляжу на цябе. Гэта тое, што я магу, ну, сапраўды проста карыстацца адразу як з коробкі. Бо я якраз такі наладковаць не люблю нічога. Мне хочацца просто ўзяць ды карыстацца. Apt Push. Apt жа гэта тыпу як праграма, так? Ну, тыпу ці сервіс, ці нешта такое на Linux. Праз яго, мне здаецца, можна ўсталёўваць нешта. Хаця я, можа, гэта прыдумаў. Так, стоп, чакайце. Давайте захаваемся. Так, для інсталяцыі удалення. Хлопче, павярніся спіною да мяне. Бляха, яны так ходзяць туды-сюды. Бляха. Хлопцы. Все? Так, які шанец? Так, ён не бачу. Гэта добра. Не обновление. Ну, я зразумеў. Збоку, магчыма, выглядае, што я поўны лухтой займаюся, але... Ну, хаця так і ёсць. Можа, яшчэ раз можна з хлопцам гэтым паразмаўляць? You won't see me around here again. Не, ўсё. Давайте паходзім, пашукаем яшчэ гэтых падрыўнікоў. Наколькі памятаю, недзе тут яшчэ швэндаюцца. Я, дарэчы, спадзяюся, што ХП патрошачкі аднаўляецца. І можа, у меня крышачку... Бля, ніяк канечнасці не загоіліся. Вось, а дарэчы, наконт усялякіх пераўсталёўванняў. Бляха, дзякую Богу, што я адзін раз наладкаваў тую ж Windows. І ўжо вот колькі часу мне не патрэбна нічога не ўсталёўваць, не абнаўляць, не... Все оно працуе і працуе. Бо я так не люблю гэтым займацца. Я, дарэчы, ось я фанат больш не кансолі, а кнопкі націскаць. Вітанашкі, Нікуля, вітанашкі. Бляха, яны паразмаўляць вырашылі. Все? Размаўлялі? Так, я літаральна амаль у гэты момант развернуўся, но ён не заўважыў, што гэта я яго забіў. Шипсики узять. Взять, возьми, обовязково, дякую. Блять. Так, ну пакуль даволі паспяхова атрымоўваецца, дарэчы. Трэба сачыць за колькасцю увагі, якую я пераношу з сабою. А, тут, дарэчы, яшчэ адзін лагер іхні. Чакайце. У меня чат сёння даволі дзіўна сябе паводзіць. Здароў, хлопцы. Ты, бляха. Все. Разворочвайся. Не-не-не. Бля, як добра, што я захаваўся.
Ну я бачу, што хлопец таксама пачаў кульгаць. Дзе яна, дарэчы? Што я зрабіў? Бля, я шмальнуў выпадкова. Это вось гэта міна. Блядь. Параскідалі тут. Як, дарэчы, яны самі на свае міны-то не трапляюць. Так, ніхто не бачыць. Як ён паляцеў прыгожа. Акрабатычны хлопец. Не-не-не. Да ёбаный карась, блядь, да что ж такое? Добрый, блин, добрый зноў же. А, не захаваўся, нічога. Блядь. А я зразумеў, дарэчы, чаму ён так падпрыгнуў смешна, бо ён сядзеў. Відаць, такая анімацыя дзіўная, калі ён сядзіць. Ай-яй, ну. Хаця гэта выглядае так дзіўна і па-дэбільнаму, бо інакш я амаль упэўнены, што калі яны будуць бачыць, хто іх забівае... Не-не-не! Блядь. Карацей, калі яны будуць бачыць, хто іх забівае, мне хутчэй за ўсё будзе пагорш... Це рэпутацыя, божачкі, як адсюль выйсці-то? А гэта размінаваць, дарэчы, можна? Блядь, размінаваў, правярайце. Бляха. Все, в сраку я загружаюсь. І так скарыстаў, блин. Один лекарскі гэта набор. Так, усё, я, карацей, не спрабую іх размінаваць. Я просто вельмі асцярожна абыходжу іх. Все гэтыя міны ў сраку. Дзе гэты казёл? Што такое? Што ты робіш? Стаіць, нешта флексіць. Я не ведаю, у чым... Чаму такі вялікі ўрон атрымоўваецца? Відаць, з... Ну, гэта пісталета, які бясшумны. Відаць, кожны раз, калі ты страляеш і цябе не бачыць, я так разумею, прокае кожны раз крыт. Што даволі зручна. Так, у меня есть адчуванне, што вось там яшчэ адзін лагер ёсць. Давайте хутенька прабяжым. А можа няма. Можа я лухту памятаю. Бляха, не, там рад скорпіёны, карацей, все. Давайте апранемся зноў у нармальнае адзенне. Пойдзем да гэтага Эдді, здадзім зараз яму квест. Праз тое, што мы крышачку зачысцілі тут гэтую тэрыторыю ад падрыўнікоў. Я мяркую, у будучыні тут будзе прасцей для караваншчыкаў і для мясцовых. Не вельмі зручна, што тут праз столькі дзвярэй трэба праходзіць, пакуль даходзіш да яго. І ўсё праз загрузку. О, бляха. Бляха, а як бы так адцягнуць ягоную увагу? Вось гэта бы скрасці, было б так добра. Ну, паглядзі кудысьці ў іншы бок, калі ласка. Так. Ну, бляха, ён сочыць.
Hello. Здоров. What? У сенсі, ну що? Я домовився. Good. Had him figured for NCR, one of the Rangers maybe. Anyway, speaking of the NCR, I need you to take a walk down to Prim. The NCR hasn't raised hell over our breakout, and I want to find out why. They're up to something, I could feel it. Ага, ён, I карацей, know the NCR прапановує... has troops near Prim, so talk to the locals and find out if any of those troops are going to be coming our way. Окей. Yeah, get out of here. Да пайшов. Ён прапановує у Прим ісці, до речі. Hey. Ну, пойдемо у Прим. Hey. Да здорово. Я не думал, что у Прым придется идти так хутко. Давайте поглядим. А, божухна. Давайте ремонтовать, я не ведаю. А то у меня хутко скончится магчымая пераносимая вага. Простое, что я тут назбіраў усього. О, яшчэ адна вармент вінтоўка, дарэчы. Гэта добра. Ажно 5 паліцэйскіх дубінак. Я не ведаю, навошта мне столькі дынаміта, дарэчы. Вось дынаміт ужо мне, здаецца, можна прадаваць патрохі. Давайте, можа, тэпнемся... Да бляха. Можа, тэпнемся ў Нью-Вегас? Що сказав? Тэпнемся ў Гудспрінгс, божухна. Пойдем поглядим, может, у Труди крышки з'явились. Можно будет ее скинуть. Бля, все спять. Серьезно. Так, а Труди недзе тут спить? Не, ну навряд ці у туалете. Ладно, пойдем шукать. Ну, можна да Шеда, до речі, прийсці. Ён то спіць тут, прям, наколькі я пам'ятаю. Крышки знайшов. У сметнику. Все легли спать. Подымайся. Howdy. You looking to buy some supplies? Ну, давай, погандлюем. Can do. Я, правда, не пам'ятаю адкуль, але вось мы знайшлі долар НКР. Цікава, дзе я іх знайшоў то. І ў які момант. Я пакіну одну дынамітную шашку, я не ўпэўнены, што мне патрэбна 20. І яны, дарэчы, каштуюць немало, што даволі добра. Так, нож мне дакладна не спатрэбіцца. Рыдлёўку я пакіну, паліцэйская дубінка таксама да пабачэння. Лазерны пісталет. Я пакуль што скіну яго, я не ўпэўнены, што я буду карыстацца. «9 миллиметров мы пакінем, ён не шмат важыць, і можа на якіх-небудзь мелкіх ворагаў можна будзе скарыстаць. Нейкі шлем, але выглядае як каска, бляха, з другой сусветнай вайны, я прадаю яе. Дарэч, скураною бранёй можна скарыстацца, каб адрамантаваць нашу. Мы гэта зробім абавязкова. Так, я... Так, пачакайце. У меня тут нейкая бронька ёсць, якую трэба паглядзець.
Я выпадкова, мне здаецца, узяў 2 бляшанкі нейкія. Я яму гэта скіну. Так. І упакоўка цыгарет мне таксама не патрэбная. Як і малаток, і відэлец. Блядь, зноў жа не ведаю, які момант я гэта падабраў. Так, атрута скарпіона таксама. Няхай забірае. Ну, прачынаецца яны сапраўды вельмі хутка. Добра, што прачынаецца, што не кажуць, тыпу, ідзі ў сраку, чакай раніцы. Мне здаецца, у некаторых гульнях, ну, РПГшных, дзе, ну, таксама ёсць нейкія элементы імерсіўнасці, дзе я вот бачыў такое, што ты падыходзіш да NPC, ён такой кажа, не, все, тыпу, не цяпер. Ідзі, карацей, прыходзь, калі я буду сапраўды свабодным. Так, гэта ўсё мне не патрэбна. І давайте я хацеў паглядзець, што там наконт. Pleasure doing business with you. Так, Take it easy now. з табою таксама. Ты не... Бляха, ён паспяшаўся пакласціся зноў, але мне здаецца, мы яго будзем зараз зноў будзіць. Я просто хочу паглядзець, а што з гэтага што? Так, гэта выглядае вось так. А гэта што такое? Яна як дзіўна так выглядае, ну, у гэтым адзенні. Яна такая плячыстая адразу становіцца. Так, а чым я магу гэта адрамантаваць? Вось гэтым. Давайте сабе пакінем вось гэты просто аутфіт, каб час ад часу перапранацца у падрыўнікоў. А броньку мы скінем. Наша ўсё адно лепей. Зноў зараз разбудзім хлопца. You looking to buy some supplies? Can do. Так, забірай броню. Так, вось гэта забірай і вось гэта. А, вось гэта, дарэчы, таксама. Это нейкае даваеннае дзень. Так, вось гэта насамрэч можна таксама яму скінуць, хоць гэта і каштуе адну крышку. Але важыць 2 кг. І нягледзячы на тое, што гэта быццам бы адзенне братства, братэрства, яно, калі яго апранаеш, не кажа, што вы, тыпу, як, выглядаеце як чалец братэрства, то бок гэта нават не мае сэнса. Ну, гэта не тое ж самае, як з гэтым адзеннем, перапрануўшыся якое, ты як быццам бы пачынаеш належаць гэтай бандзе падрыўнікоў. Карацей, там іх скідваем. Давайте паглядзім, можа можна скінуць нешта тут, што нам не моцна карысна. Ну, одну бутэльку скотча можна пакінуць. На всялякі выпадак. Вада, дарэчы, шмат важыць, але няхай будзе з намі. Нейкія садавіна нейкая, не ведаю. Ну, пакінем пакуль. Можа, дарэчы, нешта зараз паесці, каб крыху жыццё аднавіць. Thanks. Take it easy now. А цяпер можаш класціся спаць. Можа пайсці з рынга зноў у караван згуляць? Раз мы ж все одно сюда пришли. Так, пить мы не моцно хотим, а вось есці мы хотим, дарэчы. Дзе гэтая садавіна была нейкая?
Давайте есці, карацей. Гэтае гаўно усялякае. І вось гэта таксама. Так, крыху паелі, пойдзем. Давайте згуляем одну, літаральна одну партію караван. І все. Абяцаю. Рынка таксама, дарэчы, спіць, мне здаецца. Я вось час ад часу забываю паглядаваць. Збіраць сансет са спарылу. О, дарэчы. Торба лекара. Так, гэта тыпу як бульбяныя чыпсы возьмем. Чаму б не? Может, тут якая-нибудь ежа есть? Ну, я так не вельмі бачу. Дарэчы, крышак шмат. Так, давайте пакуль... Вось гэта таксама ўсё залутаем. Прысядзем рынга на твар і паспрабуем адчыніць вось гэты сейф. Так, стоп. Да боже. Даволі паспяхова. Падымайся. What is it? У яго, дарэчы, я толькі што заважыў торба НКРовская. Са сцягам НКР. Давай згуляем у караван. Sure. Так, давайте подвысим. Подравняем ставку. Так, прымаем. Так, глядзім, што у нас тут ёсць. Давайте выкладваць, пэўна, вялікія карты. Так, ён скарыстаўся каралём, каб скінуць нашу дзесятку. Гад такі. Так, што, якія ў нас ёсць варыянты? Давайте по крысе выкладвацца. Я уже, прынамсі, магу зараз сабраць адзін караван. Так, а дарэчы, што вальты робяць? Вальты скідваюць карту. Можна яму паднасраць, а можна зрабіць гэта крышачку пазней. Нам, дарэчы, не хапае, каб сабраць караван. І гэта праблема. Пачакайце. Так, ну ситуация справді не вельмі добрая. Давайте ему десятку приберем. Блин, мне не хапае, каб собрать. Так, але я покладу 8, мне, пэўна...
Мусіць хапіць. Так. Які у нас ёсць варыянты? Ды як быццам бы аніякіх. Мне надо, каб выпала, напрыклад, якая-небудзь альбо дама, альбо што, я нават не ведаю. Альбо кароль, каб яму паднасраць. Бляха, мне здаецца, я прайграю гэтую партыю. Так я могу пропусціць свой ход, дарэчы? А, я могу скинуть разом увесь караван. Ну давайте. Так, и вот теперь я могу выкластись это по-доброму. Во, это зусім іншая справа, дарэчы. Так, я заруініў... Бляха. Я заруініў яму караван, але ён все адно неяк выкруціўся. Так, а што рабіць? Ну, не ведаю. О, дарэчы. Бляха, ён мне паднасраў даволі моцна. А мы яму зараз таксама паднасрэм. Вось што мы зробім. Так, зараз мой ход здаецца. Блин, ну відаць, зноў спатрэбіцца прыбіраць караван цалкам. Вось гэта. Так? Да боже. Так. Все, зараз пераможам, я так разумею. Ну, по ідэі, ён уже мусіць прайграць. Бляха, што рабіць? Ну, добра, давайте пакладзем даму сюды. Бляха, які складаны хлопец. Так, ну мне ў любым выпадку трэба нешта класці, каб працягваць гульню. Так, пачакайце. Давайте тады прыбярэм другі караван. Спрабуем яго выкласці нанова.
нас, до речі, такими темпами хутка карти скончаться. Так, треба зараз правильно подлічити, що мені покласти. Так, і мені здається, зараз я якраз беру 26, правильно? Чому ми дагэтуль працягваем гуляць? Мені здається, я перамог. Так. Все, хлопче, давай. Фу, нарешті. Так, як і обіцяв, одну партію. Все. Хопить. Мне гэтым разом занадто довго вона була. Так мені зараз у Прим треба йти, я правильно розумію? Так, гэта DLC. Ну так, у нас карацей зараз толькі гэты квест. Я думаю, лепей, пэўна, будзе тэпнуцца адразу туды, бліжэй. Пойдзем адсюль. Так, новый дзень пачаўся. А вось, дарэчы, і Прым. Мы так з некага цікавага боку падышлі. А, яны адразу до нас варожа ставяцца. Гэта ж таксама падрыўнікі. Ці не напісана нейкі канвікт. Это можа нейкія найміты. Я ўжо не памятаю, калі шчыра. Як бы так не зразумеў. Бляха, не, только не кажите, что я захрас. Блять. Так, где? Пойдем наново. Я больше не пойду праз гэтые скалы. Не-не-не-не. Старые гульни. А мы насамрэч ты побач былі, тут ніякага сэнсу не было лезці на гэты холм. Можа адразу пайсці з НКР паразмаўляць? Я не памятаю, что можна пролезці неяк. Тут у любым выпадку, мне здаецца, прыйдзецца абыходзіць. Так, зараз до нас гэты хлопец бяжаць будзе. Не-не-не-не-не, не догонишь. Я... Так, вось, это побежал до нас. Hey, where the hell do you think Бля, you're как going? это было не Rim широ. is off limits. Что отбывается у Прым?
Some convicts from the prison up the road have taken over the town. Everyone inside is either dead or in hiding. What's more, there are 2 tribes of raiders causing trouble in this area as well. You'd be safer heading back up to Good Springs. Карацей, нехта захапіў літаральна цэлы горад, і вось гэты чэрці не могуць, бляха, адбіць, бо ў іх людзей не хапае. Так, ці не павінны вы сапраўды, ну, абараняць гэты горад? We'd love to, but they don't fall under NCR jurisdiction. Even if they did, we're in no shape to protect them. А, тут нават ён кажа, што яно ўвогуле не пад юрысдыкцыяй НКР, і таму яны не хочуць, ну, бо калі нехта загіне, гэта будзе потым праблема, відаць, у кіраўніцтва. Ну, але тым не менш я спытаю, чаму вы не можаце іх абараніць? We don't have the equipment to take out the convicts. Ну, короче, And як even я if we казав. did, we need some extra hands for backup. You should talk to Lieutenant Hayes. He's in a tent down the road. Just stay on the west side of the overpass if you don't want to get shot. Так, з лейтенантам мы зараз потім паразмаўляем. Блях, я не разумею, што такое у меня з шатам. Тэкстура такая прыгажосць просто. 15 стагоддзе да нараджэння Хрыста. У новых, у сэнсе, ну, на... Мне здаецца, ва ўсіх гульнях на гэтым рухавічку, я ўпэўнены, такая жа херня будзе і ў Старфілдзе таксама. Тут хапае такого. Але ось у старых частках, як, напрыклад, у трэцяй частцы, у Нью-Вегасе, тут такога просто настолькі шмат. Тут процьма гэтых месцаў, дзе можна захрасны. Тут яшчэ прыжкі такія абсалютна не... Ну, гэта не гулябельна часам бывае. Так, я памятаю, што тут гэты мост, мы уже так на пачатку стрыма траплялі на міны, так вось тут цэлы мост з гэтымі мінамі. Трэба будзе вельмі асцярожным быць. Так, это той мост да Прыма. Так, а дзе... Вось тут, наколькі я памятаю, гэты лейтенант. У адным з гэтых намётаў. Што у вас есть цікавого? Так, хто з вас? Так, гэта звычайны I'm хлопец? Lieutenant Hayes of the New California Republic Army, 5th Battalion, 1st Company. What's your business? Спачні. Так, што вы тут робіце? We were sent out here to hold back the tide of convicts from the correctional facility. As you can probably tell, we aren't doing the kind of job we could be doing. Так, спытаем наконт вось гэтай турмы, у якой мы, дарэчы, уже былі, но няхай ён растлумачыць з пункту гледжання НКР. Most people just call it NCRCF. That's NCR Correctional Facility. A little bit ago, the convicts there staged a coup, killed the guards that weren't able to escape, and have been ransacking the area since then. Карацей, я так разумею, частка тых вязняў, яны ў выніку захапілі выбухоўку, і вось яны сфармавалі вось гэту банду падрыўнікоў, а, відаць, частка вязняў пашла на Прым і, па сутнасці, захапіла яго. Ці ёсць нейкая інфармацыя наконт тых, хто захапіў горад? Not much. They've taken to calling themselves powder gangers, mostly because they've taken to using the explosives meant to clear boulders as weapons. They got organized faster than I would have thought, most of them at least. Thankfully, the small group in town here seem to have split off from the main force, so they aren't getting anything in the way of support. Ну, карацей, тое, што ён кажа. І гэта насамрэч добра тое, што на дапамогу вось гэтым хлопцам, якія захапілі Прым, не прыйдуць астатнія падрыўнікі. Які у вас праблемы з тым, каб выратаваць горад? The mission isn't a problem. The problem is with supplies. The convicts are better armed and organized than our intel initially suggested. I'm trying to get some reinforcements here, maybe some guns with some firepower, but shit. Ну, мы ім зараз дапаможам. Things are just going slow. Так, у меня есть яшчэ I have some некаторыя free time. пытанні. Ask away. Дарэчы, я спытаю, вось
Хаця я вот не ўпэўнены, ці адразу гэта трыгерне той квест. Карацей, тут просто тут можна сапраўды зноў захапіць назад узад гэтую турму, дзе зараз кіруюць вязні. Military operations are classified information. The brass is familiar with the situation at the NCR. Хаця, магчыма, для гэта трэба будзе з кімсьці дамовіцца. З кіраўніцтва. Я ўжо не памятаю, калі шчыра. Так, а што? Што ў выніку? Hey, Чакайце. Не зразумеў. Так а што мне прапаноўваюць? Ты я ж размаўляў з лейтенантам. Ладно, давайте ведаеце, што пойдзем, карацей, просто пазабіваем там усіх. Это не будзе так ужо складана, насамрэч. Здарова. Got business here? Ну так, ёсць нейкія справы. Баляха, так, я захоўваюся. Так, ці паспею я? Нормально. Всё. Ці яшчэ будуць міны? Так, я так просто акуратна агледжуся, каб не трапіць выпадкова. Так, наколькі памятаю, адным з гэтых дамоў жыве былы мэр гэтага горада. Ж так, што адбываецца. Блядь, ну супер. У нас вылетела гульня па нейкай прычыне, абсалютна невядомай. Ну добра, што захаваўся не так даўно. Дарэч, цікава, я ўжо не памятаю, калі апошні раз у меня вылятаў Нью-Вегас. Блин. Ну, улічваючы папярэдні стрым, гэта прыкладна якая гадзіна гульні? Быццам бы 5-я. Карацей, першы вылет на 5-й гадзіне гульні. Ну, окей. Окей. Альянс, так, гэта Mario Brothers. У пошуках Немо. Ось так гульня называецца. Врызанулася новая бунта на апдейтах. Кэтнік канторта, сіл табе даць рады з гэтым. Так, выкінула, калі я падышоў да гэтага дома. Чыя хата, дарэчы. Так, ну морква нам не патрэбная. Мяркую, што. Свежы яблык. Ладно, у нас ежы і так, мне здаецца, хапае. Карацей, былы мэр вось у гэтым доме. Калі быць больш дакладным, тое, што ад яго засталося. Вы маглі пачуць гук? Гэта лопнула галава у мэра. Блин, я нават не ведаю, вось як так вот можна пасля таго, як не атрымалася усталяваць ну сістэму, так яна яшчэ і запускаецца. Блин, складаны гэты Ubuntu, калі шчыра. Дарэчы, у іх ёсць, наколькі памятаю, ці то інвентары, ці недзе тут на палу валяецца, можна знайсці. Ага, адзенне шэрыфа. Зараз пакажу, дарэчы. Як гэта выглядае.
Неяк так. Давайте пагуляем у гэтым адзенні. Не, ну Нью-Вегас. Хіба не? А, апдейты толькі фрызнула, ну тады можа і добра. Стоп, гэта... Не, гэта не працуючы камп'ютар. Так. Блях. Я спадзяваўся з інвіза забіць яго. Не-не-не-не. Бачылі, што робіць? Не падыходзь. Трэба ўзяць нешта іншае. А, божухна. Только не кажыце, што я зноў нагу зламаў. Не. Блядь. Давайте подвысим выживание. Крышечку. Просто до 20. А медицину до 25. Няхай навука таксама будзе до 25. І мы будзем укідваць зараз у... Вось сюды. У раскрыццё гэтых замкоў. Так, я на гэтым узроўні возьму шершеля фам. Чаму я кульгаю? Стоп, я нешта натисну, можа? А, ўсё добра. Ну, тут так, сапраўды гэты рух на гэтым рухавічку. Ну, хаця тут, конечно, не так гэта смешна бывае, як часам у тым жа ведзьмару, калі гэтыя ну, трупы просто падскокваюць пасля забойства. Як і сам ведьмар, дарэчы. Ну, добра, што ты вырашыла гэта ўсе пытанні з Ubuntu. Так, это хто? Некага хлопца знайшлі. Караваншчык. А, дарэчы, гэты хлопец... Карацей, мы ж кур'ер па сюжэце гульні. І мы рабілі дастаўку адно вельмі важнай рэчы — платынавыя фішкі. І вось нас перахапілі, фішку забралі, нас спрабавалі забіць, але мы, дзякуючы там роботу, які нас выратаваў, мы выжылі. І такіх рэчаў, ну, на якіх была дастаўка, іх было вось 6. І я так разумею, гэта было зроблена дзеля таго, каб, ну, крыху заблытаць тых, хто шукаў гэтую фішку, каб не ведалі дакладна, ну, каму якая дастаўка была належная. І таму, відаць, яны адсочвалі кожнага кур'ера і выніку забілі іх усіх. Ай-яй, бляха. Я ў чат заглядзеўся і не заўважыў, што... Бляха, ён балюча гэта робіць. Так, ну я з 4% я не траплю. Так, бяжым. А, я ж яшчэ ў брані такой дэбільнай, я шапрануў гэты шэрыфа аутфіт. Давайте возьмем вармент вінтоўку.
Здоровки, Сашонька. Так а якой мові-то, блін? Почекайте, треба від першої особи. Так, я не трапив. Тим більше, ну, я ж не першиню, до речі, проходжу Нью-Вегас. Я сюжет доволі добре пам'ятаю. Да божухне. А от фіт реально веселий, ну так. Сядім у кустах. Ну, коли ласка. Да, блять, ладно, подходим ближей. Він просто доволі болюче шмаляє. Так, ён не може трапити, коли ми за слупом. Все, найс, атрымалася. Вось, так, до речі, на конт, ну, мови гульні. Ну, типу, тут по кайфу, насамрэч. На ангельскай. Тым больш, што тут і так дыялогі ўсе на ангельскай. Тут не надта складаная мова. Тут не так, як, напрыклад, я калі запускаў гэты The Outer Worlds. Карацей, мне здаецца, з вялікай імавернасцю стрымоў па The Outer Worlds больш не будзе, бо я задзяўбаўся з гэтай літаратурнай складанай мовы, дзе нават перакладчык не разумее гэтыя выразы. Так, а як прайсці-то сюды? Так, вяртаемся. Навошта я сюды залез увогуле? Я просто памятаю, што тут яшчэ адзін недзе ходзіць. Только я не разумею, як да яго залезть. Ну, пэўна, гэта праз памяшканне трэба рабіць. Давайте возьмем нешта больш цікавае, напрыклад, вось гэта. Якого года гульня? 2010-го, мне здаецца. Калі я не памыляюся. Слухайте, давайте паспрабуем усё ж уціхую гэта зрабіць. Бо тут іх даволі шмат. Блять, я не трапіў. Так, пачакайце, уціхую ўжо ў любым выпадку не атрымаецца. Дарэчы, мы зараз загінем. Дзіўна, што ягоныя сябры не прыбеглі. Так, там адзін ідзе, я бачу. Давайте падхіляемся чым-небудзь. Я мяркую, надышоў... Мяркую, надышоў час карыстацца са спарылай. Каб лікавацца. Давайте некалькі бутэлек вып'ем. Ой-ой-ой-ой. Я, мне здаецца, мне руку зараз зламаў. Так, у меня поломанная рука, правильно? Бляха. Засталося толькі 3 гэтых торбы лекара. Неяк яны занадта моцна разваліваюць. Так, знайшлі часопіс. Бутэльку сансет са спарылы.
І насамрэч мне трэба вось што узгадаць. Тут вось здаецца, тут ляжыць зброя. Так, мне патрэбна 75 узлома, але мне здаецца, у мне столькі няма. Чакайце. Так, 62. З часопіса я атрымаю 10. Бляха, мне ўсё адно не хапае. Можа, ёсць нешта, што падвышае спрытнасць? Бо, наколькі я памятаю, узлом ён скеліцца ад спрытнасці. Можна, дарэчы, табак пажаваць. Пачакайце, давайте просто спраўдзім. Бляха, 64. Крышачку зусім не хапае. Але мне здаецца, у меня больш нічога няма, што спрытнасць можа падвысіць. Тады можа, напэўна, і нават загрузімся, бо няма сэнсу траціць. Так, гэта забілі, я памятаю, што недзе тут яшчэ хлопцы мусяць быць. Здарова. Всё? Ужо перагруз? А як так-то? Давайте ремонтовать то, что у нас есть. Можна, дарэчы, таксама нашу асноўную зброю асноўную броню адрамантаваць. Так, я выпадкова нешта выкінуў, так? Так, пачакайце. Так, лаги цяпер свабоднай больш, чым хапае. Так, у нас, дарэчы, вармент цяпер амаль што цэлы. І гэта даволі добра. Так і... Так, трапілі ў галаву. Можа, дарэчы, перапрануцца нешта больш трывалае. Гэты выгляд, конечно, прыгожа выглядае, але... Блядь, ён зусім не абараняе. Колькі іх там? Бляха, мне падабаецца тое, што ў яго было ў руках. Там нейкі вагнемёт ці штосьці такое. Сядзеў, схаваўся. Так, а дзе гэты памочнік мэра? А, вось ён. Так, зараз мы крышачку палутаем і паразмаўляем з ім потым. Я спадзяюся, тут можна будзе з кімсьці пагандляваць, бо я амаль упэўнены, я зараз столькі панабіраю, што мы ледзь будзем рухацца ўвогуле. Ці прыйсці да яго потым, калі мы цалкам зачысцім увесь гэты будынак. Ладно, зараз разбярэмся.
Так, я рамантую, чтоб поменей гэта ўсё важыла. Сколько ж тут усялякага говна непатрэбнага? Так, я, дарэчы, усё ж перапранаюся ў нармальную броню. Шляпу, дарэчы, можна пакінуць. Прыгожа выглядае. І пойдзем на іншыя паверхі, толькі спачатку. Давайте палікуемся крыху. Стимпакаў, дарэчы, хапае, але давайте іх пазахоўваем і патрацім менавіта сансет са спарылу. Так, яшчэ крышачку папіць знайшлі. Я так похожу тут крыху, пошукаю, что тут есть. А, я так разумею, гэта быў краце. Можна было ўціхую сюды прайсці. Так, каб ніхто не заўважыў. Мяу. Мяу. Дякуй за мяу. Так, гэта выхад на гэтыя нагоркі, я так разумею. Не, стоп, дзе я? Ці гэта другі паверх? Хаця спрабуем разабрацца, дзе мы? Так, торба доктара. Тое, што нам вельмі патрэбна. Бо на гэтай складанасці адзінае, што можа вылечыць пашкоджаную канечнасць. Божухна, я спужаўся. А кітнім канторта, што нечакана? Гэта ты наконт чаго? А божухта. Тут інсінератор важыць 12 кілаграмаў. А, наконт мяў. Я потым з часам паспрабую падабаўляць паболей гэтых рэвордаў. Ну, пакуль тое, што ёсць толькі. На жаль, патрабуе дужа часу усё гэта падрыхтаваць. Слухайце, можа недзе скінуць інсінератор? У сметніцы, напрыклад. Стоп, дзе ён? Гэта рэч цікавая. Я так разумею, гэта, ну, нешта накшталт вагнемёта, але ўж важыць, ну, занадта шмат. Ну, я спадзяюся, што ўвогуле людзі будуць карыстацца гэтым. Пакуль што бачу, што, ну, карыстаюцца не вельмі часта. Так, зноў ад першай асобы. Бляха, такая стральба, што без вацца страляць кудысьці ўвогуле.
Ай-яй, у меня патроны скончились. Давайте с шотгана ему Anybody there? по голове дадим. I'm hit. Слухайте, это было довольно хутко. Had enough. Блях, они так болюче разбирают. Так, мне здається... Чекайте. По-моему, реворд не проигрался. Блять. Бляха, забьют зараз. Стоп. Де стімпак, ліласка? Може навіть 2. Так, і почекайте. Мені здається, алерт не... І він не проігрався, так? Я правильно розумію? Так? Зараз я перезапущу його. Так, все, я зараз загину. І я не заховався. А заправді, а де було апошнє заховання? Твою ж, блядь. Давайте одразу доставать якую-небудь больш моцную зброю. Так, где он тут стоял? Так он хіба не тут нідзе був? Ага, бачу. Давайте ему спину зайдем. Такий розумний хлопець. Бля, правда виглядає він как повний мудень. З таким капелюшом. Ні, ніяких хеллоу, тут нікого нема. Не підходьте. У меня, до речі, на гэтую зброю амаль што скончыліся набої. Так, а што рабіць? Зноў пераўзважанасць. Так было захавацца, дарэчы, пасля таго я папярэднім разам гэта ўсё зрабіў. Так, і цяпер... Давайте сюды скидывать зноў жа інсінератор. Захаваемся. Будем далей паляваць на гэтых гадаў. I've got you now. Так, сам падыходзь. Ты дарма выбег на шотган. Ковардань, здоровки. Бляха, так, можно сказать, что и так. Я просто... Калі шчыра... Damn. Хутчэй можна сказаць, што я застаўся незадаволены серыялам. Хаця дзеля справядлівасці я... Ну, ён атрымаўся менавіта такім, якім я і чакаў. Улічваючы, што... Чаго так? Ну, бо... Наколькі я ведаю, сцэнарыстаў What was that? кансультавала Bethesda. Таму нічога іншага чакаць, ну, можна было карацей не чакаць.
Блях, я спадзяюся, гэтым разам я прынамсі не загіну. Я, можа, як-небудзь, калі будзе не лень, я, ну, растлумачу увогуле сваё разуменне серыі гульняў Fallout і патлумачу, чаму, ну, чаму Bethesda зусім неправільна ставіцца да гэтай серыі. Не, я верю, што шмат каму сапраўды спадабаецца. Я не спрашаюся з гэтым. Вось, але мне асабіста, ну, не вельмі, калі шчыра. Блях, херня атрымалася. Але, ну, калі каму падабаецца, дык гэта добра. Наконт таго, што Нью-Вегас прям ідэал, ну, ён прынамсі больш такі паслядоўны з пункту гледжання таго, што ён па сутнасці працягвае гісторыю другога Fallout'a. Ён і таксама ж рабіўся па вось гэтым па дакументацыі Ван Бюрена. Гэта, крацей, дакументацыя, якую зрабілі пад трэці Fallout, які таксама мусіў выйсці ізаметрычным, але ў выніку таго, што Interplay яны там, ну, абанкроціліся, ў выніку прадалі правы Bethesda, гэта так і засталося на паперы. І для трэцяга Fallout'a Bethesda ўсё зрабіла па-свойму. Яна праігнаравала ўсё тое, што усе тыя наработкі, якія былі у Interplay, а вось якраз Obsidian, калі рабіла Нью-Вегаса, яны карысталіся гэтымі дакументамі, ну, гэтым дакументацыяй. І таму оно атрымоўваецца як працяг. Ну, я ж пра тое кажу, што, ну, тройку ў параўнанні з гэтым это просто нейкая клоунада зусім ужо. Да і чацвёртая частка насамрэч такая ж клоунада. Так, мне здаецца, мне трэба нешта будзе скідваць ужо. Вось у гэтую сметніцу будзем складваць. Хаця не ведаю, можна паглядзець, можа у меня есть якое-небудзь гаўно, якое я выпадкова падлутал, якія-небудзь смецці. Вось, напрыклад, вось гэта. Навошта мне попельніца-то ўвогуле? Ці бейсбольны мяч. Да, тут плюс той жа чацвёркі і 76-го, тое, што яны на больш сучаснай ітэрацыі вось гэтага рухавічку, і прынамсі ў іх, ну, гуляць, прыемна страляць, прынамсі. Бо квесты там, конечно, ну, вядома якія. Так, я не ведаю, навошта нейкі яічны таймер. Так, это мы выкидываем. Нейкі фінансавы нататнік, бляха, какое-то говно налутаў выпадкова. І гэта таксама мне не патрэбна. Нейкае смецце таскаю з сабою. Ну, карацей, у Bethesda добра атрымалася рабіць вось гэты Elder Scroll'ы. І як быццам бы окей, працягвалі бы рабіць яны свае Elder Scroll'ы. Але мне вельмі шкада, што права на серыю трапілі менавіта ім. Ну, я маю на увазе Fallout. Вот тыя ж прынцыпы, якія яны прымянялі з Elder Scroll'аў, яны не падыходзілі да серыі гульняў Fallout абсалютна. Так, давайте выпьем что-нибудь. Все, могу рухаться теперь. Гэта правда, наконт того, что без модов в гэтай гульні... Так, гэты... Докторская торба. Блях, я ее взял и снова ходить не могу теперь.
Дайте зноў піць Sunset Sparil. Так, это правда, тут без модаў складана гуляць. Я адзіны мод, дарэчы, які усталяваў, гэта мод, які робіць лут-меню, як у 4-й частцы ці у 76-м. Ну, бо так нашмат зручнее. Усе моды на, ну, і гэта ЕНБ, на графоне, ды іншае. З імі было прыемна, але, ну, крацей, это не настолькі ўжо важна. Хаця графіка тут выглядае вельмі трендам, трэба адзначыць. Так, давайте скінем увесь дынаміт, пакуль што гэтую сметніцу, мы потым вернемся, гэта ўсё возьмем на абратным шляху. Усе гэтыя міны. Вось гэтая лухта шмат важыць, нічога амаль не каштуе. Гэты кал нейкі. Хакейная маска на штосьці я, бляха, з сабою нашу. Так, я крышечку так разгрузіўся. Ну так, карацей, як ужо тут мы кажам, што так, сапраўды без модаў складана гуляць. Мне просто больш-менш прывычна, што, ну, бо я гэтую гульню даволі давно, блядь, давно ўжо ведаю. Таму я-то ўжо такой прызвычайны. Новому гульцу, канешне, гэта гуляць, гэта выглядае жудасна. Дайце захаваемся, бо я, мне здаецца, шмат чаго нарабіў. Не хочацца гэта перагульваць усё нанова. Так, мне неяк вышэй трэба трапіць. Голыя мужыкі валяюцца. Так, а вось, дарэчы, магчымасць трапіць вышэй. Так, трэба, дарэчы, быць уважлівым, што я лутаю, каб не падымаць смецце усялякае. Котка мяучыць. Так, я не ведаю, што гэта за нататка. Ну, мы возьмем, але потым пачытаем. Ці паслухаем. Так, я не ведаю, ці чутна гэта на стрыме, як кошка мяучыць. DLC з кур'ерам. DLC з кур'ерам, калі ты маеш на увазе гэты Lonesome Road, мне, дарэчы, менш за ўсё спадабаўся. Больш за ўсё мне спадабалася DLC пра гэтае. Шываць котку, так. Яна мяучыць. Мяучыць. Так, это... Я так разумею, на горке. Дзверы. Блядь, нечакана. Помры, калі ласка. Да божухна. Фу, нарэшце. Кошки яны такія, яны толькі такім і займаюцца. Але як жа, без іх складана. Тут, дарэчы, была магчымасць падняцца на другі паверх па вось гэтай сцежцы, але я чамусьці не заўважыў яе. Так
До речі, который з тих двох котов, Сашка, а? Ці яны абодва зараз гэта ўсё робяць. Так, што мы казалі про DLC? Так, пойдзем на другі паверх. Который малодшы? Так, блядь, я заблукаў, пачакайце. Бляха. Я так разумею, к этим контор ты маеш на увазе, што он пырнуў глыбока, ці што? Гэта ж, дарэчы, мне здаецца, даволі небяспечна, так? Яны ж сваімі кіпцюрамі сапраўды даволі вострымі. Так, пачакайце, што такое? Так, у меня уже пачынае пібой лагаць. Так, я зноў цягнуў сваю увагу. Я зноў нешта казаў пра DLC. Карацей, мне ў гэтай гульні больш за ўсё даспадобы DLC пра... Так, знайшлі нейкую шафу. Больш за ўсё даспадобы DLC пра казино. Dead Money. Вось гэта самае кайфовае ў гэтай гульні. Так, що тут ёсць цікавага? Я так зазірнуў ва ўнітаз, бо часам тут бываюць наркотыкі. Ось, дарэчы, у ванне ляжыць крышачку псіха і віскі. Канец сумны у Dead Money? Да я б не сказаў. Там сумная гісторыя вось з гэтай, з падругай Веронікі. Вось гэта сапраўды сумна. А так гісторыя даволі добра скончваецца. Ці ў сэнсе, калі ты даведваешся, што здарылася з гэтай верай і ўсё такое, у гэтым сэнсе сумна. Так, дзе мы былі? Я зразумеў. Так. А наконт паведамленняў, у меня ўвогуле тут у залежнасці ад таго, на якой прыладзе, у меня, напрыклад, дык на айфоне там увогуле нейкая жуда поўная. Пачакайце, што гэта такое? Так, это важно. Ну, пойдзем. Так. Пра што я казаў? Золото можна ўзяць. Золото можна ўзяць, дарэчы. Я потым як-небудзь... Карацей, калі мы дойдзем да DLC, вырашым згуляць у яго... Бля, я спадзяваўся, што гэта ліфт. А, мне не хапае адрамантаваць. Бля, ну пойдзем, карацей, пехам. Золото можна ўзяць. Карацей, калі будзем гуляць, я потым на стрыме пакажу гэта. Я гэта ўжо рабіў. Там можна ўсё золото вынесці. Я, дарэчы, магу пруфануць. У меня ёсць сейф, дзе мне гэта ўсё золото ляжыць у скрыні недзе. Так, яно цяжкае вельмі, але там можна, ну, карацей, там можна прылаўчыцца так, каб адначасова вынесці золото. Ну, я так спойлерну крыху, для гэта спатрэбіцца гэты... Як гэта лухта называецца, якая нябачнасць дае?
Стелсбой. Карацей, з дапамогай стелсбоя гэта можна зрабіць. Так, каб тебе гэты, ну, муді не заўважыў, і адначасова, каб можна было сысці з золатам. Як яго там Элайджа завуць, ці як? Я ўжо так імёны не вельмі памятаю. I don't suppose you came here to rescue me. I'd cross my fingers, but my hands are numb. Так, я нешта, дарэчы, таксама казаў пра гэтае. Пра праграму на iOS. Карацей, праграма на iOS працуе жудасна. Я не ведаю, як на андроідзе. І я не ўпэўнены, што таксама ў веб-версіі яна працуе лепей. Так, ты хто, Well, дарэчы? I'm Deputy Beagle, and I'm being held hostage. Can you imagine? I'd be most grateful if you would set me free. Гэта, карацей, вось гэты хлопец, ён, тыпу, як памочнік быў шэрыфа, які быў, ну, тут раней да таго моманту, як сюды прыйшлі гэтыя, тая частка людзей, якая збегла з турмы. І, карацей, вось шэрыфа забілі, ну, вось ягоную жонку таксама забілі, а ён неяк яго ўзялі ў палон. І ён, карацей, я памятаю, што ён па дыялогах, ён такі дурань поўны. Так, і як ты, дарэчы, стаў, ну, як тебе... I must say it's been the low point of Закладники my взяли. career in law enforcement. The powder gangers stole into town at night. Ну, і ось я Murdered my кажу, sister карацей, and her ну, husband, the типу, sheriff, чат in працює bed доволі while I was дренно, при sleeping тим, in the що... office. I watched them for a bit, waiting for the right moment to pounce and arrest the lot of them. Я просто почекаю, Taking поки він careful скорчиться. notes as I watched. To my dismay, they found me while I waited in the shadows and brought me here. Карацей, то, що хотів сказати. Типу, ось відео, з відео, звичайно, ніяких проблем, а ось з чатом періодично є проблеми. Хто гэта быў? Авечка? Лама. Я ж не ведаў, што незаконна шлыхацца з ламай, а вы? Дякую за ламу. Давайте яго Oh, розв'яжемо. that's just marvelous. I think I'll be making my way outside now. The air is a little close in here. Так, аж на що мені не хапає розмови? І, до речі, чому не хапає? Мені здається, у мене 25 уже було. Чекайте, ні, давайте його просто розв'яжемо. Так, просто давайте скажемо, каб він нікуди не збігав, а за мною Well, ходив. that's so gracious of you to offer to bodyguard me like that. But Ну, I'd короче, only slow you down. повний лох. See you outside. Я нават один не може ходити нікуди. Да це все, супокойся. Куди ти побіг? Блять. Ідем. Блін. Я, короче, я не можу просто хутчэй ісці, бо, ну, я пераузважены. Зараз тільки треба знайсці вийсці. Я не ведаю. При тым, што я сеў на картаны, і ўсё адно быў хутчэй за мяне. Так, нам абавязкова як-небудзь трэба вот сюды зайсці. Калі мне будзе дастаткова скіла на тое, каб рабіць узлом. Там вельмі карысная зброя. Так, я спадзяюся, мы тут усіх зачысцілі. Мы пакуль што паходзім так, ну, бліжэйшым часам ні з кім не трэба будзе змагацца. Пойдзем у гэтае казино пад назвай Wiki Events. Тут схаваліся мясцовыя ад вось гэтых бандытаў, якіх мы толькі што перабілі ўсіх. I don't know what it was brought you to Prim, youngster, but you might want to rethink your plans. Town's gone to hell. Я ўсіх забіў. Всё добра. Не пераймайцеся.
Давайте спитаємо, хто ён такі, а потім, потім згуляємо у караван з ним. Вітаночки. Так. Давайте спитаємо ось гэта. I might know something, but my memory ain't what it used to be. Sometimes it needs motivating. Блях, у нас нічого не хапає. А як так-то? Блін, а ніводного навика не хапає. Ладно, добре. Well, I swore not to say a word, but an NCR deserter passed through some days ago and traded for supplies. According to him, the NCR has decided enough's enough and is going to send in a mess of troops to take back the prison any day now. З ім, до речі, можна буде погандлявати. Ось з гэтым хлопцем. Хто ти такий? Johnson Nash is my name. Husband to Ruby Nash. Lived Наскільки я in Prim пам'ятаю, going його on 8 жонка years робить неякі now, thick котлети. and thin. I'm a trader primarily, for what it's worth, with Так, things почекайте. like they are. I also run the local Mojave Express outpost. А, вось, до речі, чаму побач з... Ну, тут побач ляжаў гэты труп кур'ера, бо тут літаральна побач офіс вось гэтага Махаві Экспрэс, і дзе ён працаваў. Я, до речі, таксама кур'ер Махаві Well, I Экспрэс. don't got any work right now, sorry to say. Да я і не шукаю, насамрэч. Так, можем сказаць, што мы згубілі пасылку. Ну, як згубілі? Нас, па сутнасці, адабралі і спрабавалі I'll tell you забіць. whatever I can. You have a delivery order you can show me? Ну, так, мне здаецца, я магу паказаць яму Oh, so заказ you're вось talking about гэты. one of them packages. That job had strange written all over it, but we couldn't turn down the caps. А, мне, да рэчы, у любым выпадку, я так разумею, па сюжэце сюды трэба было прыйсці, каб з ім паразмаўляць. Што, дарэчы, цікава ў гэтай дастаўцы, якую я рабіў. That cowboy robot had us hire 6 couriers. Each was carrying something a little different. Pair of dice, chess piece, that kind of stuff. Last word I have from the office, it looked like payment had been received for the other 5 jobs. Guess it was just your chip that didn't make it. First deadbeat we hired to do the job canceled. Hope a storm from the divide skins him alive. Well, that's where Ніяк я you не came in. задаволены. Ну, карацей, як я і казаў, вось бы было 6 даставак, я так разумею, яны былі проста, каб адцягнуць увагу. Наша дастаўка была самая галоўная. Вось гэтая платынавая фішка, якую у нас забралі. І вось ён кажа, што ўсе астатнія прайшлі добра, хаця я думаў, што астатніх кур'ераў таксама забілі, бо не ведалі, якая з даставак менавіта, ну, патрэбная. Yeah, I got this look when he saw you next down on the courier list. His expression turned right around, asked me if your name was for real. I said, sure as like a rain, you were still kicking. Then he turned down the job, just like that. I asked if he was sure it was good money. No, let Courier 6 carry the package. That's what he said. Like the Mojave'd sort you out or something. Then he just up and walked out. Ну, скарацей, што цікава, што таксама сказаў, што гэта вось гэты Віктар, які нас выратаваў, гэта ён, дарэчы, рабіў гэтыя заказы на дастаўку. Ну, я магу спытаць, але я дакладна ўжо ведаю, што гэта Віктар. Nope, different fella, bigger. Had himself a face on a screen, and he talked more like you or me. Можна, дарэчы, спытаць наконт тых, хто скраў у мяне гэтую фішку. Well, now that you mentioned it, a few nights back, one of the townies was out scavenging for supplies. He said he saw a fellow with a daisy suit come through with some of them Great Khan misfits. They was talking about a chip. Бляха, жонка гуляе з коткаю з дапамогай туалетнай паперы і нейкага мячыка. Цікавыя забавы. Что? Так,
Карацей, адзін з гэтых людзей страляў у мяне. Ну гэта я пра Бэні, які Well, for that, your best у bet is самым going to be самым talking пачатку to ў застаўцы Deputy гульні Beagle. страляў у нас. Since they came to town, he was keeping a good bit of notes on them, and he was slinking around Bison Steve when your pretty boy friend came through. He may have heard where they were going. Окей, так, гэта мы абмеркавалі. I guess I don't have anywhere better to be. Так, я мне здаецца, я ж уже спытаў наконт Бэні. Ну давайте яшчэ раз. Beagle had some notes he was taking while he was eavesdropping around the Powder gangsters. He'll be your best source of information on that subject. Так, добра. Давайте у караван згуляем, вось што я думаю. You think you have what it takes, kid? У яго ажно неяк голас змяніўся. Так, крышак у нас шмат, дарэчы. І трэба паглядзець, можа, у яго ёсць карты. Купіць карты можа, у яго можна будзе. Так, пачакайце. Так, у меня зноў чат залагаў. Туалетная папера топ-цацка. Ну, для коткі так дакладна. Цацкі з кашачай мятаю. А мы, дарэчы, нешта такое спрабавалі ёй даваць. У нас ёсць адна цацка. І просто мы калі кладзем унутр гэтую мяту, яна просто бярэ гэтую цацку, абдымае яе і, ну, прысланяе да сваёй галавы. Карацей, выглядае даволі змешна. Ну і так, і сапраўды, гэта ненадоўга да гэтай цацкі хапае, у выніку яна ўсё адно пачынае рабіць тое, што рабіла раней. Каты наркаманы гэта дакладна. Так, пачакайце. Ну, давайте выкладывать по крысе. Так, один караван мы будем выкладывать по, ну, на повышение, а один на понижение. Давайте вось гэты можа таксама на повышение. Так, ён, дарэчы, дзіўную рэч даволі зрабіў. Блях, вось гад. Ну, трэба прыбіраць. Бляха, я неяк не падумаў, нейкі складаны гулец, наколькі я бачу. Я і забыў, што яны ўсе па-рознаму гуляюць. А божахна. А колькі у яго вальтов-то? Ды гэта клоунада нейкая. Шыкоўны пачатак. Адкуль у вас столькі вальтоў? Бля, не... Что за лухта? Это не сумленно. Все? Вальты скончились нарэшце? Бля, так и у меня теперь... А божах, ну яго 35 карт. У меня только 19 засталося. Ну слухайте, я не упэўнены, што я змагу перамагчы тут. Гэта не сапраўдная гульня. Гэта гульня ў гульне.
Так. Не, пачакайце. Карцек, это не сапраўдны азартны гульні. Фу, караван? Да ты жартуеш. Так, дайте просто я спрабую, каб мне трапілі нарэшце нармальнай карты. Так, зноў сяжу ў казино. Дарэчы, літаральна ў казино, мы ж у казино прыйшлі. Караван напружвае? Ці што? Не ведаю, мне па кайфу. Горшая міні-гульня? Яна складаная, яна, можа, не такая, напрыклад, весёлая, як той жа Гвинт. Але сказаць, што гэта горшая гульня, ды не, я б не сказаў. Так, мы ў поўнай срацы, дарэчы. Блях, ситуация говёная, дарэчы. Адзінае выратаванне. Я спадзяюся, што скончыліся вальты. Бляха, можа не класці вось зараз 5, можа пакласці потым. Ён жа мудзень даклада мне сапсуе гэта ўсё. У меня ёсць план, дарэчы. Так. Так, мне б яшчэ одну 5 ці 6. Лепей звычайнай шашкі. О, бачыце, не кожнаму Гвинт даспадобы. Так, что будем рабіць? Что будем рабіць? Так, у нас, дарэчы, ёсць шанец перамагчы. Хоць і не надта вялікі. Но гэта, я мяркую, вось пасля гэтай партіі мы больш з ім гуляць не будзем, бо ён нейкі ён складаны гулец. О, так, нам трапіла яшчэ одна 5, мы зараз пераможам. А што такое, я не магу пакласці? А, бляха. Нам тут 6 патрэбна. Так, пачакайце. А сюды мы можам пакласці 9. Перамаглі. Ён нас душыў з па самага пачатку, але мы перамаглі. Так, давайте падрыхтуемся да таго, каб пагандляваць крыху. Бляха, я нешта выкінуў зноў. Так. Я зараз усё адрамантую і пачну гандляваць ім. Адзінае, што я спадзяюся, што з ім можна будзе зараз пагандляваць. Стой, пачакай, куды ты пайшоў? У меня просто колоды доброй не было. Так я ўсё адно перамог. А, ці ты Кэтніп Канторці кажаш? Наконт Гвинта. Мне, дарэчы, больш за ўсё ў Гвинце... Так, пра Гвинт я зразумеў.
Мне, дарэчы, больш за ўсё ў гвинце падабаецца калода гэтая, Hey, youngster. которая Still hanging сіняга about Prim, колеру. huh? Як яна там называецца, я ўжо не памятаю. Пагандляваць з табой можна? Sure, have a look. Так, давайте скидываць сялякі хлам, які мы зараз з сабой таскаем. Грошаў у яго даволі не так ужо і шмат. І гэта не вельмі добра. Давайте яму інсінератор скінем, бо гэтае гаўно важыць больш за ўсё. Тымерыя, мне здаецца, тымерыя. Так, і вот тымерыя мне, наколькі я памятаю, вось па маіх адчуваннях яна адна з самых моцных. Хаця, магчыма, можна сказаць, што нільфгардаўская яна можа нават мацней. Ведаеш, што так, хутчэй за ўсё нільфгардаўская нават мацней. Ну, карацей, ну, адзін хрен, там яны абедзве даволі добрыя калоды. Там, дзе вось гэтыя пачвары, яна самая гаўняная, як на мой погляд. І чацвёрта, я не памятаю, што там яшчэ. Скелікі самыя моцныя? Ну, я не ўпэўнены. Так, давайте вось гэты кал скидывать. Так, і зараз уже і грошы скончацца. Дайце паскінуць гаўно на кшталт, вось гэтае адзенне з браміна. Бляха, яно, дарэчы, дае спрытнасць. Слухайце, мы, можа, нават зараз паспрабуем дастаць гэты шчаслівчыка. «50 набіць? Мне здаецца, я на нільфгардаўскай набіваў сумарна нешта боль за 200. По 250, можа, нават. Так, вось гэта таксама скидваем хакейную маску, яна нам не спатрэбіцца. Зараз пачакайце, я хуценька распрадамся. Я скіну тое, што нам не вельмі патрэбна. Так, пачакайце. Another satisfied customer. Так, Yeah, дзякуй. bye. Давай. Все, нарэшце можна бегаць. Ці магу я адрамантаваць шляпу сваю? Вось гэтай каўбойскай. Здаецца, быццам бы нельга. Ну, давайте тады скінем Hey, яму. youngster. Still hanging about Prim, huh? Пагандлюем. Sure. Все, забирай гэтае гаўно. І можа яму памесціцца адна шашка дынамітная. Паспрабуем як мага больш выбіць яго крышак. Another satisfied customer. Так, все, да пабачэння. Later. Howdy. Так, я вось што хацеў спраўдзіць. 62 зараз. У гэтым адзенні будзе ўсё адно 62. Чакайце. Яно ж спрытнасць дае. Ці гэта лухта скеліцца не ад спрытнасці? Бля, ну так. Чакайце. Бляха, ну раз не ад спрытнасці, тады давайте скидваць яму. Нам патрэбны ўзровень, Hey, карацей. youngster. Still hanging about Prim, huh?
Нам патрэбны ўзровень. Все, забірай гэтае гаўно. Give me a shout if you need it. Так, абавязкова. А што нам трэба рабіць? Я памятаю. Карацей, нам трэба знайсці новага мэра. Чакайце. Нам трэба знайсці новага мэра для Прыма. І зараз я, карацей, пайду ў гэты. У турму, там, дзе падрыўнікі. І паразмаўляю з хлопцам. Там ёсць адзін былы вязень, і ён будзе ідэальным мэрам, дарэчы. Я нават не пайду да НКР, бо гэта не зусім справядліва, яны не смаглі выратаваць Прым самі, то бок аддаваць ім Прым, ну, несумленна. Там можна таксама робота, які ў гэтым вікі-івент зарабіць шэрыфам, але гэта поўная лухта. Карацей, вось гэты хлопец, ён такі даволі жорсткі, але ён самы лепшы мэр будзе. Need to talk about something? Так, так я, правда, не памятаю, праз якую ветку дыялога з ім прыйсці можна. Дайце з ім пакуль паразмаўляем на некаторыя іншыя тэмы. Мне казалі, што ёсць нейкі кук, які дапамог вось усім гэтым вязням, ну, як збегчы і перабіць тых людзей, якія тут працавалі на НКР. І мне сказалі, што гэта зрабіў нейкі кук. І вот мне цікава, хто гэта. Some kind of anti-NCR rebel. Some people just don't like being pushed around and told what to do. Бо я, калі шчыра, я не вельмі памятаю, дзе знайсці гэтага кука. He went north with І ці some of будзе the нам... other guys. Didn't say where. Didn't say why. All I know is he's got some kind of score to settle with the NCR. Карацей, трэба будзе яшчэ разбірацца. Я не памятаю, хто такі гэты кук. Можа, дарэчы, гэта ўвогуле нейкі псеўданім, і гэта вядомы персонаж тут. Так, хто у вас, ну, галава? Right now, Eddie and his boys run the place. Так, мы з They've ним got the знаёмыя, guns and гэта the правда. dynamite, so they call the shots. Так, добра. Чаму вы ўсё яшчэ I'm not тут? quite sure the kind of greeting NCR troopers will give an escaped con like myself. Figure it's better to stay put for now. Ага, карацей, большасць з іх застаецца тут, бо яны баяцца, што НКР прыйдзе і надае ім па галаве. А тут, ну, больш-менш бяспечна. Распавядзі мне, дарэчы, болей пра тое, што адбылася ў турме. I understand that Cook was behind it all. I kept my head down the whole time. Didn't want any part of it. I stuck around, figuring the NCR would show up and put things back the way they were. No sense in making myself look guilty, right? Ну, карацей, ён кажа, нібыта ён не вельмі-то хацеў у гэтым удзельнічаць. Ну, ён, тыпу, не самы дрэнны хлопец з усіх. Так, чым ты займаўся раней? I was a sheriff, believe it or not, for a small town far to the west of here. Short version is that sometimes justice is a little slow, and I helped speed it up one too many times. I'm not sorry for anything I did, but I will do the time. Fair enough trade, if you ask me. Ну, вось, карацей, ён кажа, што ён увогуле раней працаваў шэрыфам. Таму як шэрыф, гэта, мне здаецца, ідэальны варыянт. Watch yourself out there. Так, а як яму сказаць, тыпу... Need to talk about something? Watch yourself out there. Стоп, а чаму я... Пачакайце. Так я його знайшов.
А, бляха, я лухту зрабіў. Мне трэба было з гэтым хлопцам паразмаўляць, які быў былы памочнік. Я праз тое, што я памятаю, што прыкладна трэба рабіць для гэтых квестах, я крыху паспяшаўся. Мы потым паходзім, можа, крышашку тут пашукаем што-небудзь цікавае. Так. А дзе ён, дарэчы? Здорово. Well, that was quite an adventure. We taught those convicts a thing or two, didn't we? Breaking myself out of a hostage situation, not to diminish your role in it, of course, but it was quite thrilling. Problem is, there's still no law in Prim. What are we to do the next time ruffians menace us and hold us hostage? Ну, ось ён і кажа, што, типу, зараз шэрыфа тут няма, але мы яго ўжо знайшлі. Ён нават, я не ведаю, чаму, ён нават ведае крышачку пра Бенні, які страляў у нас. Я так разумею, яны проста праходзілі праз Прым. Ah, yes. My memory is much clearer now that I'm free from my bondage. I was performing recon, gathering information on some of the powder gangers, when some great cons arrived with your friend in the suit. They were talking about some delivery they took from a courier. I assume that was you. Яны сюды прыйшлі They said they'd be heading through пасля таго, Nipton як to Novak забралі у via нас contact there. дастаўку. Пачакай, стоп, размаўляць. Hello again. I don't suppose you've decided to help Prim find its next sheriff? Нам, дарэчы, напісалі, што наступная наша кропка, куды нам трэба патрапіць, гэта Ніптон і Новак. Што там казаў наконт шэрыфа? Oh, no. I'm just a deputy, and I can't be a deputy without a sheriff. It's called chain of command. Ну, давайте скажем ему, что мы допоможем. You will? That's just marvelous. I'll start thinking up questions for the interview. The sheriff that was incarcerated up at NCRCF may be a good choice. You also may be able to convince that NCR guy across the road to take the town under his wing. Although martial law doesn't sound so fun. Ну, короче, як я казав, я не збіраюся пасадзіць кагосьці з НКР сюды, бо яны не дапамаглі мне выратаваць горад. Так, я цяпер магу паразмаўляць з гэтым хлопцам, правильно? Давай, будеш Need to шерифом. talk about something? Не хочеш стати шерифом для Прима? Assuming an NCR pardon comes with the job, and it better. I also need to be able to do things my own way. Due process has its place, but sometimes it's just a waste of time. I'll need to know that I'm not going to end up right back in prison. Так, пачакайце. У яго я зразумеў, у яго ёсць праблемы з НКР. Ну, праз тое, што ён жа быў вязень. І гэта будзе крыху дзіўна, што ну, ён зараз пойдзе з турмы і ўвогуле стане шэрыфам. Так, а мне трэба дамовіцца з кімсьці пра гэта? All right then. Guess I'll just make a quiet exit. No need for a goodbye party or anything. Ага, все, он просто побег, так? Як дурні, туди-сюди ходім. Треба, до речі, поглядець, може, треба поїсти, попіти, поспати.
Any luck finding a suitable candidate for our next sheriff? І таки він мусив прийти. Почекайте, стоп. Maybe next time you can bring a new sheriff back with you. Ці мені з НКРом треба порозмовляти. А, так, карацей, ён будзе шэрыфам толькі калі НКР пагадзіцца. Пойдзем тады паразмаўляем з гэтым лейтэнантам. Я так разумею, трэба дамовіцца з ім. Ён сядзіць, ну, як вы памятаеце, тут у намёце. Вось гэта я не памятаў, што трэба будзе з ім дамаўляцца наконт гэтага. А дзе ён? Бляха, зноў не ў той намёт зайшоў. Yeah? Так. We know Prim is a great strategic point, and we aren't blind to the needs of the town, but we're barely holding our own against the powder gangers. We don't have the guns or the personnel needed to carry out our mission, much less take on defending this town as well. Блін, так а пачакайце. Yeah, good luck with that. Нешта я не разабраўся. Стоп. Так а каго мне трэба спытаць? А, мне на адпост трэба ісці. А божухна. Бляха, я думаў, то гэта тут вырашаецца ажно. Ну, пойдзем тады на адпост. Гэта будзе даволі доўгі шлях. Як я ўжо казаў раней, добра, што тут ёсць клавіша, праз якую можна аўтаматычна хадзіць. Так, я наколькі памятаю, тут нейкая мясцовая банда, так? Ці хто гэта? Так давайте на нормальную броню бронем. Не з імі лепей пафайціцца ад першай асобы. Можа атрымаецца яго адным стрэлам? Як так? Так яны паміж сабой ці што? Ну, карацей так, дзве банды паміж сабой нешта пастралялись. Што я зноў набраў, што цяпер зноў хадзіць не могу? Так і не заўважу, куды яны пабеглі, дарэчы. Ага, зразумеў. Карці, давайте хутенька з гэтымі хлопцамі расправімся. Я, можа, нават зараз... Так, ён мяне заўважыў, ці што? Блях, ён заўважыў мяне. Ау.
І можа нават зараз увогуле пойдзем у Гудспрынгс. Трэба скінуць усё тое смецце, якое на мне зараз. Я вось чаго не магу зразумець, так гэта таго, чаму мне так патроны хутка скончваюцца. У меня патроны засталіся толькі на вармент вінтовку. Дзе хто? Стоп, мы что, по кругу ходим, ці што? Я не зразумеў. Стоп, яны нейкі гулей знайшлі ўвогуле. I've got you. Калі ласка, трап. Все, нарэшце. Сапраўды гулі ходзяць. У гуля была баначка з нейкім... Карацей, з нейкай лухтой, якая дае... дазваляе бачыць у цемры. Так, давайте думать, что рабіць. Відаць, нешта прыйдзецца скідваць увогуле. Можа, дзесьці пакінуць тут дынаміт? Я вось што думаю. Давайте поп'ем крыху яшчэ сансет са спарылы. Адначасова аднавім і жыццё, і таксама крышачку смагі прыбярэм. Так, пачакайце, а чаму не памяншаецца смага? А смагі-то, дарэчы, шмат у нас. Ну, гэта, пэўна, праз тое, што мы скокалі з прыма ў гэтую турму і назад па некалькі разоў. Давайте вып'ем усю сансет са спарылу, якая ў нас ёсць. Не ведаю. Я не разумею, чаму не памяншаецца гэта... смага-то ўвогуле. Бляха, я ўсё... Я лухту зрабіў. Сансет са спарыла наадварот павялічвае смагу. Бляха, цяпер піць хочацца. Всё. Попілі вадзічкі. Давайте пошукаем, што паесці можна. Так, можна нейкую свініну з бабамі з'есці і таксама бульбяныя чыпсы. Чаму б не? Так, крыху лепей. Давайте яшчэ паглядзім, што можна.
З'ядзім усялякае смецце, каб... О, у нас, дарэчы, цяпер вагі меней стала, можна будзе тэпнуцца. Чыпсы, ну. Сапраўды. Так, што яшчэ можна з'есці? Блях, я замест таго, каб з'есці, выкінуў выпадкова. Так, больш-менш добра, зараз все, мы цяпер ісці можам. Я, правда, поўную лухту зрабіў, я цяпер страціў усе сваю сансет спарылу, якую збіралася выкарыстоўваць замест стімпакаў. Чыпсікі. Так, пойдзем да Чэда. Я спадзяюся, у яго ёсць крышкі. Зможам з ім пагандляваць, трэба скінуць яму тое, што мы носім. You looking to buy some supplies? Так, давай пагандлюем. Can do. Так, даволі шмат, дарэчы. Так, давайте скидывать тады яму... «25 динамитных шашек». 350 крышек, это шмат довольно. Так, вось гэта скінем. Міны вось гэтыя нам не патрэбныя. Ну вось у яго, дарэчы, ўжо і скончыліся так крышкі ўвогуле. Зараз пачакайце, менеджмент інвентару, як звычайна. На 9 мм, дарэчы, шмат патронаў. Было б добра знайсці гэты пісталет-пулемёт на 9 мм. Так, гэта я нават прадаць яму не змагу, мне ўжо не хапае. Давайте скидваць вось гэты адзенне гэтых наймітаў. Так, это мы сабе пакінем. Не ўпэўнены, што мне патрэбна столькі піва. Дайце пару бутэлек скінем. Дарэчы, гэтая штука, якая дазваляе бачыць у цемры, так і называецца. Кашачы, ну я можа гэта кашачы зор. Піва шмат не бывае. На жаль, тут ён важыць, таму бывае. Гэта, дарэчы ж, у ведзьмары, наколькі я памятаю, там увогуле можна, ну, колькі загодна насіць з сабою ежы, піва, і гэта увогуле нічога не важыць. Так, а вось гэта я скіну, мне не патрэбна брудная вада. Мы не будем піць, карацей, піць тое, што дае радыяцыю. Стейк з гекона. Гэта даволі добрая рэч. Я просто гляджу, каб у мяне не было чагосьці, вось як, напрыклад, вось такое, што мяса нейкай жывёлы, якое шмат важыць, пры гэтым есці такое лепей. Ну, карацей, такое лепей нават не есці. Так, віскі мы таксама скінем. Хаця, наколькі я памятаю, з віскі тут можна нешта рабіць. А на кухні чакаюць чыпсікі? Добра. Добра, дзякс. Гарэлку бы таксама яму скінуць. Дайце 2 бутэлькі гарэлкі яму скінем таксама. А, піва чакае. Найс. Так, добра. Крышак ужо даволі шмат.
Так, я не упэўнены, што нам патрэбны нож для масла. Гэта таксама можна скінуць. Скураны рамень таксама. Блях, мы нейкія цыгареты назбіралі. Так, давайте тады, карцей, я не буду таскаць з Pleasure doing сабою business with you. гэты цыгареты, Take it бо easy яны now. зашмат важаць. Я іх просто чеду тут скіну. Так. Там на заднім плане гаспадарства займаецца лухтою, крычыць, мяучыць. Так, што хацеў скінуць? Цыгареты. Я думаю, он зараз подбяжыць ды возьме. Так. Добра, дарэчы, што вось гэты пункт для хуткага перасоўвання мы адкрылі. Хоць не спатрэбіцца ісці гэта ўсё нанова. Тут таксама ёсць нейкая банда вось тут, унутры вось гэтым будынку. Але мы да іх не пойдзем. Адкуль зваліўся рад скарпіён? З неба ці што? У Ніптон мы пакуль не пойдзем бліжэйшым часам. Мы пакуль вырашым. Так, рад скарпіон па мяне бяжыць, я так разумею. А чаму ён такі жорсткі? Гэта ж вармін вінтоўка, гэта маленькі рад скарпіон. Ай-яй-яй. Сябры прыйшлі ягоны. Шапіцесь. Бляха, яны здаровыя. Так, а што мне ёсць? Давайте 9-мм, яго не вельмі шкада. Бляха, зараз з'есть. Так. Ён мяне куснуў. Добра, што ніякага яду не прокнула. Не, не падыходзь. Бляха. Бляха, не. Што зноў зламалі нагу нейкую. Ну ёптаць. І давно ти там стоїш? Що за дурні жарти, друже? Вітанки, вітанки. Вітанки. Дякую за рейд, великий нанравен цементарий. Тихо. Бляха, ледь не загрыз. Ага, цякаеш цяпер? Як сёння памалявалі? Пасрацца атрымаў. Так, пачакайце. Зрабіў адного немірну. А колькі ў цябе іх цяпер ужо? Ты, мне здаецца, і так зрабіў, амаль усе слоты забіў. Не?
Так, тут все зрабілі, пойдзем тады. Потым, карацей, палутаемся. Спачатку давайте дайдзем нарэшце да аванпоста. Зноў няма ХП, бо рад скарпіён ужаліў за сраку. Няхай сама бяжыць. Пачнем. Як сказаў асёл гіпапатаму, пора весяліцца. Ну, так гэта і вяселлю час, і Што вы за фігню верзяце? час займацца справамі. Вось пакуль бяжым, нічога вясёлага. Ага, слаты ўжо забітыя. Ага, у Тэлеграм, зразумеў. Так, карацей, што мы зараз будзем рабіць? Зараз будзем дамаўляцца, каб былы вязень, які быў у турме НКР. Карацей, мы зараз за яго празмаўляем наконт яго, каб яму дазволілі стаць шэрыфам у Прыме. Трэба, каб проста з яго абвінавачвання знялі. Я наколькі памятаю, тут хлопец, з якім трэба паразмаўляць, гэта вось гэты, так? Looks like we got a new visitor in the old Brahmin pen. Not many people coming here in a hurry, only passing through. And if you're passing through, you picked a bad time. Road north has gone to hell, and if I let a caravan through... Да рэчы, можна нарэшце ж гэтую Кэссіді ўзяць з намі. Я не ўпэўнены, што яна адразу пагадзіцца з намі хадзіць. Заўжды рабіў робата шэрыфам. Ён, наколькі я памятаю, ну, самы такі дурны шэрыф атрымоўваецца. НКРу я не захацеў аддаваць кіраўніцтва над горадам, бо яны мне, па сутнасці ж, не дапамагалі выратаваць усіх жыхароў. Таму, карацей, вось я браў вось гэтага хлопца, які былы вязень, бо ён раней працаваў шэрыфам. То бок такі чалавек дасведчаны. І наколькі я ведаю такі, тыпу, ну, па ягоным словам, даволі жорсткі. І вось ён, наколькі я так памятаю, самы добры варыянт для Прыма, калі яго зрабіць шэрыфам. Але робот, ну, робот, прынамсі, такі смешны адразу становіцца ў гэтым капелюшы. Так, а чым я магу дапамагчы? Help? No, look, I appreciate... you know what? Yes, I could use the help. You look like you can handle yourself. I need to get the caravans moving again. That means clearing a path north. There's too much crawling the asphalt up the road to allow it. Ага, карацей, так разумею, нам трэба будзе зараз атрад з Скорпіёнам зачышчаць тэрыторыю. Тут побач ці не, я ўжо не вельмі памятаю. Thanks, I appreciate it. Come back here when you're done. I might accidentally lose some supplies to pay you with. Ён сказаў, карацей, ён сказаў, каб нам заплаціць за гэта, ён, тыпу, са сваіх прыпасаў крышачку аддасць. Стоп, нам гэтым хлопцам трэба паразмаўляць? Я думаў, ён толькі рамантуе зброю ды адзенне. Caravan, citizen, pilgrim, or... Ну, тыпу, усё разам. Давайте скажем, што мы кур'ер. Just need something for the logbook, keeping tabs on traffic throughout the outpost. Although mostly just in, not out these days. If you're looking for the commanding officer, he's in the back. Although, he's got a lot on his plate, so if you speak with him, keep it short. Also, if you need any gear checked, we can get you up and running again. Once you fill out the work orders and sign for the parts, of course. А з ім, дарэчы, калі гуляць за мужчынскага персанажа, з адмысловым перкам з ім можна пафліртаваць. Так, пачакайце. Наконт чаго я з ім хацеў паразмаўляць? А, вось, давайте паразмаўляем з ім на конт Прыма. Prim? Hayes units is stationed up there. We're having problems with some of the NCRCF convicts. What can I help you with?
Вось, карацей, тое, што я казаў, што былы вязень НКР, ён выбачаецца перад НКРам і хоча зараз абараняць Прым у якасці гэтага шэрыфа. One of the powder gangers. They've been nothing but trouble for us. Why would we want one of them anywhere Да там in an нармальны official хлопец, capacity? супакойся. Бляха, ведаеце што, я зараз скарыстаюся тады. Goodbye. Я скарыстаюся тады гэтым. Мне не хапае красамоўнасці. Трэба паглядзець, што ці ёсць у мяне часопіс, каб падвысіць. Так, вось. Бляха, он, дарэчы, адзін то ўвогуле. Чакайце. Hey. А няжо мне сапраўды не хапае? Так, сапраўды не хапае. Гаўно. Так, дзе ён тут быў, дарэчы? Блях, стоп, я скарыстаўся ці я выкінуў выпадкова? Стоп, а що зрабіў? Бляха, я замест таго, каб скарыстаць, я выпадкова выкінуў. І не змог знайсці. Все, ось цяпер давайте дамаўляцца. Back again, I see. Так. Something you need? Наконт Прыма. Prim. Так. One of the Так, цяпер у нас хапае скіла. All right. If his sentence was closing up, I can see about getting him pardoned. Prim is important to our trade up from California, so having someone there who owes us a favor, that couldn't hurt. Так, як я казаў раней, краці, у яго можна таксама рамантаваць зброю, адзенне, але тут такі кошт. Тут ніякіх крышак увогуле не хопіць. Ці магу я чымсьці дапамагчы тут? Help? Oh, well, you could speak to Ranger Jackson. He might have something for you. Так, з кім ми He sort of паразмаўлялі runs ўжо. things around here. Mostly ends up sending reports back west that aren't filled with the best news. А ти хто, до речі? Me? I'm Knight. Major Knight. I've been stuck here dealing with these caravans for ages now, but somebody's got to do it. It ain't so bad. If Caesar's Legion decides to push west through Nipton, old Mojave outpost here will be the front line. Окей. Ну, розповіді що-небудь ще на конт гэтага NCR border аванпоста. guard duty mostly. It's our job to make sure the caravans can move safely along I-15 and Highway 95. Not the best posting or assignment, but it Тут, що beats being цікаво, sent гэты east, аванпост, він patrolling літерально Colorado. знаходиться на самому Legion's краю pretty thick мапи. there. То бок, ну, тут ён кажа, што гэты аванпост, ён тут на, ну, каб абараняць вось гэтую дарогу, але па сутнасці большай часткі дарогі мы не бачым, бо яна за межамі карты. Ну, типу, праз яе ходзяць караваны. Так, давай, все. Ma'am. Дякую за размову. Мне цікаво будзе потым паслухаць на запісу стрыма, бляха. Мне здаецца, я толькі і котку і мушу чуць, а не сябе. Так, а вось, дарэчы, Кэссіді. Looking for trouble? Бляха, я неяк так няёмка пачаў размову з ёй. Не так просто бражу. Well, keep those eyes up and turning, or I'll set 'em spinning. Got no time for gawkers, or anyone looking for something I ain't selling. Яна, дарэчы, адна з самых такіх прыемных напарніц у гульні. Ты як увогуле? Як маешся? All right? No, I'm not all right. Drinking to forget, and it's only getting me mad instead. Whiskey always gets my temper up now more than ever. Drinking used to cause all sorts of trouble back west.
Before I punched enough people, that is. And they learned to lay low when the whiskey hit. У яе есть праблемы, карацей, праблемы здарыліся з караванам. Ну мы ей дапаможам. Я так разумею, я правда не памятаю, які момант яе можна взяць у якасці напарніцы. Пра што ты спрабуеш забыць? Lost my caravan heading north. The driver burned to ash. And they didn't even take the cargo, they just burned that too. Мне кажа, што там увогуле іх не проста забілі, ну караван гэты, а людзей там проста ператварылі ў попел. То бок гэта была нейкая энергетычная зброя. Не падобна на рэйдараў, дарэчы. My guess is Legion. They're trying to cut NCR's supply line, and the Mojave outpost is proof. Got us locked up tighter than a New Vegas virgin. No caravans in, out, and just try arguing with Jackson about it. Roads aren't safe, he says. No shit, you washed out old fuck up. I didn't need a Brotherhood scribe to tell me that. Так. Пра Джексона, відаць, вось гэтага хлопца, які тут працуе. Jackson won't let me head north. It's not safe. And А, even я though my зразумеў. caravan's gone, my caravan papers are keeping me here. Па сутнасці, So яна if you як бы came here працуе for тут на work, аванпосту. My advice? Go find the Crimson Caravan branch south of Vegas. They can help you out. Окей. Карці, нам трэба тут дапамагчы мясцовым, тады можна будзе ўзяць яе у якасці напарніцы. Так, я хочу спытаць наконт чагосьці яшчэ. What's on your mind? Што можаш распавесці наконт аванпоста? You're looking at it. It's a watering hole without much to brag about. It's like a Brahmin drive gone Так wrong. по-дурному, што я размову Supposed to be a пачаў gate вось north, са But you come спіны. here, you get caught in the pen. І вы, па сутнасці, твара Better to нават head не back бачыце. home. If you don't have a gun and a will, don't matter much what you do when you reach here, except stare at that fucking monument outside. Ну, гэта, дарэчы, по-дурному пытаць, пра які манумент яна кажа, бо ты літаральна яго не можаш не заўважыць. Гэта два аграмезных шэрыфа, які паціскаюць аднаму руку. Don't even tell me you missed it coming in. Ну так. It's like NCR showing its dick to all the East. If the Republic put as much effort into protecting the East as they put into those two asinine giants outside, then they'd be worth that monument. Statues of two men shaking hands covered in blood. Don't seem to be nothing to brag about. Так, секунду, пачакайце. Так, ну я згодны, я не ведаю, навошта пабудавалі такую агромністую статую. Столькі рэсурсаў, пэўна, змарнавалі на гэта. Што ўвогуле з сябе ўяўляе гэтая статуя? One's a ranger, one's an NCR trooper, supposed to represent unification of West and East, or some such shit. As far as those two iron lovebirds go, they've got more spine you'll see in a year from the NCR Хто government. гэта быў? Авечка? Лама. Я ж не ведаў, што незаконна шлыхацца з ламай, а вы? Дзякуй за ламу, дзякуй. Але гэта былі рэнджеры НКР. Это не была лама. Так, а што вось гэта за варыянт? Гэта праз тое, што я маю некую рэпутацыю, я нешта ведаю пра НКР ці што? Maybe you're right. Brimtats always throw me off. Well, fine, whatever. They can be shaking each other's dicks. Wouldn't change the Mojave now. Сёння, дарэчы, што дзіўна, што ўжо не першыню ламу нехта праігрывае. Я не меркаваў, што камусьці будзе лама падабацца. You take care now. Так, дадаць хоць паглядзець на цябе нармальна, з нармальнага боку. You come around like a bad habit. What's on your mind? Чаму ты ў бары сядзіш? Whiskey and me are old friends.
Keeps me going when times get rough. Like now. Віскі — це Got me into the улюблений caravan напіток business, you know. Єйни. Had to start transporting water instead of liquor, though. If I hadn't switched over, I'd end my trip with nothing but glass bottles rattling on the back of the Brahmin. Так, я ще хочу What's on your порозмовляти. mind? А ці є ніяка праця тут? If you're looking to sign on with the caravan, no. Traders are bottled up tight here. Caravan works up north. Check with the Crimson Caravan, maybe. Gunrunners might have work. Wouldn't know for sure, though. Still, if you got a gun, guts, and feeling like going on patrol, might be some of the soldiers around here have work for you. Так, яна нам дала нейкую адзнаку на мапе, гэта добра. І я так разумею, і вось гэта я не вельмі памятаў, у яе ёсць нейкія сувязі з Crimson караванам. Ну, гэта чырвоны караван. Мы да іх дойдзем крыху пазней, калі дойдзем да межаў Нью-Вегаса. Любая іншая праца? I don't know. Seems to be a lot of attention on Nipton. Word is, one of the snipers in the nest on the roof spotted smoke from the east. Да рэчы, мы гэта як яна там, гэты снайпер на даху па мянушцы прывід ці неяк так, мы зараз ёй таксама пойдзем паразмаўляем. Яна нам скажа, што гледзячы па таму, што бачна з аванпоста ёсць нейкія праблемы у Ніптоне. Мы туды потым накіруемся. Yeah, her name's Ghost or something. Fucking Так, як я казав. Ooh. Guess it's because you'll never see her till you're dead. NCR and their goddamn nicknames. As if Caesar himself's gonna piss and run if he hears them. Anyway, go on and head up top. Ask her what's going on if you haven't already. I don't much give a shit. І що цікаво, дагэтуль магу спытаць, ці ёсць яшчэ нейкая праца. Jackson might have something for you if you haven't already spoken to that old buzzard. Карція нам He was looking расказвае to пра try to ўсё get troops to магчымыя clear the North Road. квесты, You які can тут find him можна over in the здабыць. other building. The one without a bar. You take care now. Так, дзякуй за размову. Так, можа, у нас ёсць нешта, што можна прадаць? New face in the outpost. Must have come from the north. Давайте пагандлюем з гэтай What do you дзяўчынай. have? Так, Take a look. з ёй, дарэчы, можна ў караван згуляць. Бляха, я забываю набываць гэтыя карты. Так, давайте ее скидывать. Вот все, я, дарэчы, шмат крышак. Гэты плазменны пісталет таксама можна скінуць. У нас все адно недастаткова набояў для яго. Давайте таксама ёй гарэлку скінем. І скотч. Бо яны ўсё важаць. Нюка-колу, дарэчы, трэба, не ведаю, ці то піць, ці што-небудзь такое рабіць. Дарэчы, калі папіць нюка-колу, паменшыцца неабходнасць спаць. Што даволі добра. Так, ну трохи її скинули. Дякую. Fine then. Ми з ёй потым як-небудзь паразмаўляем і ўсё адно сюды яшчэ вернемся. Потім паразмаўляем з прывідам. Hello. Здарова. Дарэчы, такая белая. You a courier? If so, this might be your lucky day. If you don't mind walking a bit. And your eyes are good. Так, залежить від того, що за праця. I think there's trouble in Nipton. No traffic from there on the roads. While I can explain that away, the smoke from the town I can't. I'm sure it's been hit. What I need to know is if they survived it. Might be powder gangers with all that smoke in the air. If there's anybody left, they'd be in the Nipton town hall. Go there. Check it out. Let me know what you find. Добре.
Я зроблю гэта. All right. Ну, короче, як і казав, Look at you. я не заважу, All що у fired up and ready Далішчині... to go. Wish the others around here had that kind of attitude. Listen, I don't want Зараз you почекаємо, getting поки killed рядом. for this. So if you head there and run into trouble, I'm asking for eyes and ears, not your life. All right? Ось, короче, тое, што я казаў, яна просіць нас спраўдзіць, што здарылася ў Ніптане. Кажа, што просто схадзі, паглядзі, нават не трэба там, ну, спрабаваць геройстваваць увогуле. Так, а ты, дарэчы, што можаш расказаць пра аванпост? Not much to tell. One of the worst posts in the NCR if you're looking to be anything more than a babysitter. Full up here, but just enough so we can't send out patrols. Gotta maintain a standing force. Jackson's orders. NCR's orders. Can't spare men for patrols or escorts, so caravans are backing up here like a Brahmin with a bottle in its ass. Typical NCR bullshit. Ну, я не ведаю, навошта мне гэта, але я магу спытаць, ці ёсць нейкія навіны з захаду? Kimball's Kimball. Not sure which end is his ass or his head. Caravan families are causing trouble. Big circle getting tense. The usual. Look, you want gossip, go to the bar downstairs and listen to a whole lot of nothing. Так, я Me? зразумеў. I gotta keep watch, then fill out the daily Яна не log. хоча ніякія чуткі распаўсюджваць. Всё, набывай. Так, можна, дарэчы, спачатку тэпнуцца у Ніптан, то бок у Прым, уже канчаткова вырашыць справу і закрыць гэты квест увогуле. Всё, мы дамовіліся наконт гэтага хлопца. А вось і ён, дарэчы. Здарова. Thanks for getting me that pardon. Me and the boys will take good care of Prim. Don't you worry. Так, атрымалі ўзровень. Watch yourself out there. Так, я уже ведаю, я дакладна буду укидывать зараз у ускрыццё замкоў. І мы зараз пойдзем крышачку. Тут, карацей, тут ёсць зброя, вельмі цікавая, у суседнім будынку. І мы зараз пойдзем яе даставаць. Мне здаецца, у нас якраз патрэбная колькасць скіла, каб адкрыць замок. Так, найс. Карацей, пойдзем. І наколькі я разумею, цяпер вось гэтыт Вікі Івэнтс працуе як сапраўднае казіно. Ну, бо мы вырашылі ўсе справы ў горадзе. І можна будзе, дарэчы, згуляць там крыху. Так. Шукаем патрэбную нам рэч. Так, жуйка нам не патрэбная. Медыкс, радыкс. А дзе тое, што я... Навошта я гэта ўсё адкрываў? Нейкі ключ знайшлі. Стоп, ці гэта не тут. Пачакайце, магчыма, гэта ў сейфе. Карацей, тут недзе побач мусіць быць рэвальвер. Вось я яго зараз шукаю. Давайте ежу таксама возьмем, бо нам на гэтай складанасці патрэбна есці. Давайте гэта таксама. Жуйку возьмем. Мне здаецца, жуйка, можа... Не ведаю, там... Пазбаўляе ад сну, напрыклад. Тыпу жуёш, напрыклад, і не хочацца спаць. А, не. Жуйка просто дадае одно хп, одну радыяцыю. Дзякуй. Нам такое гаўно не патрэбна.
Пры гэтым важыць 1 кілаграм. А, можа вось тут гэта. Да божухна. Крыласка. Ну. Да божух, да. А, бляха. Ды спрабую круціць, спрабую. Я адмыслова скіпаю, калі я ўжо бачу, што заколка лед не зламалася. Так. І карце, гэта дазваляе просто не згубіць яе. Але праз гэта атрымоўваецца, што кожны раз, калі ты ўскрываеш, всё, нарэшце мы знайшлі гэты лакі. Так, найс. Лакі файны, лакі файны. Так, як тут крыху прыблізіць? Дайце выйдзем, дзе крыху пасвятлее. Прыгожы пісталет. Адзінае, што не самы моцны. Мяу. Мяу. Так, а тут ёсць яшчэ што сабраць? Я ўжо не вельмі памятаю. Ну, быццам бы ўсё, што хацеў, я ўзяў. Карацей, у гэтага пісталета у яго ёсць асаблівасць, з яго вельмі часта вылятаюць крыты. То бок сам па сабе ён не вельмі моцны, але за конт крытоў зброя атрымоўваецца даволі небяспечная. Я так разумею, праз тэрмінал можна было ўскрыць гэтыя дзверы. Так? Дарэчы, мы ўпершыню зараз будзем карыстацца тэрміналам. А тут есть такая же лухта, як была ў гэтым? Як была ў 4-й частцы, то бок тут таксама можна типу і крыху сабе спрасціць узлом. Ну, быццам бы гэта працуе. Я, дарэчы, ніколі вось менавіта ў Нью-Вегасе гэтым не карыстаўся. Выглядае гэта не самая вясёлая частка гульні, шчыра кажучы. Бляха. Я спадзяваўся, што іх стане меней. Увогуле не ведаю пра гэта. І гэта, ну, тыпу, карацей, сапраўды тут такая не самая вядомая рэч. Так, 3 з 7. Рэстынг. Што падыходзіць? Вось гэта, дарэчы, падыходзіць. Ну все. Узлом атрымаўся. Ну, карацей, мы просто... Я... Гэта ўпершыню за гэтае праходжанне я ўвогуле паспрабаваў нешта ўзламаць. Трэба было нарэшце гэта зрабіць. Дайце ходзім, пашукаем, памятаю, што нейкі сейф ёсць.
Так, гэта таксама возьмем. Так, я нашел нейкі часопіс. О, вось гэта, дарэчы, жонка гэтага Нэша, з якім мы размаўлялі раней. What brings you to Prim? Распавядзі мне... ты хто такая? Хаця я ведаю, Ruby хто я. Nash. Pleased to make your acquaintance. My husband and I are Prim long-timers. He fancies himself a trader, and I know my way around a kitchen. Так, а і што ты гатуеш? My specialty is a rad scorpion venom casserole. It's more appetizing than it sounds. Ну, короче, так, я наготую The нейкі venom котлеты has a з sharp, рад smoky скорпіоном. flavor, and it numbs your mouth so fierce you'll forget you ever had a tongue. It's perfectly safe, long as you don't have sores in your mouth for the venom to find your blood, 'cause that'll kill you dead. Так. Яна нам, дарэчы, можа, відаць, даць нейкія гэтыя котлеты. Does sound good, don't it? How many rad scorpion glands you got? Guess you'll be needing to find some, huh? Я зразумеў, Come як back when you карацей do. можна прыносіць нешта, нейкую частку ад рад скарпіёна, і яна будзе гатаваць. Распавядзі мне пра Прым. Thanks to you, Prim's on the way back up. With folks watching over us, I think the raiders will keep their distance. Так, добра. Дзякуй за размову. Пойдзем паглядзім, я так разумею, цяпер, як уже казаў, Вікі Івэнтс мусіць працаваць як звычайнае казіно. А дзе ўсе? Не зразумеў. Стоп, а дзе ўсе жыхары? Всё, я зразумеў. Карацей, не. Пакуль як звычайнае казіно ён працаваць не будзе. Там, карацей, мусіць адбыцца яшчэ адна падзея, пасля якой ён ужо стане звычайным казіном. Стоп, а ці хопіць мне... Гэта ж напарнік. Дарэчы, вось гэты робот. Стоп, а што патрэбна для таго, каб яго адрамантаваць? Так, мне патрэбна навука 55, но мне здаецца, у меня столькі няма. Так? О, не, гэта яшчэ будзе не хутка. І рамонта патрэбна на 65, баляха. Мне чамусьці здавалася, што яго можна даволі хутка адрамантаваць. Можа, нейкія кампаненты патрэбныя, пра якія я не памятаю. О, здароў, Нэш. Слухайце, давайте, можа, з ім Heard it was you brought the law back to Prim, youngster. Hats off to you. погандлюем, і я пагляджу, можа, у яго ёсць карты? Things are pretty good with Myers watching over us. I can give you a little bit of a discount. Так, ён цяпер нам дае зніжку праз тое, што мы выратавалі горад. Так, але карт я не бачу. Давайте з ім сыграем яшчэ одну партейку. You think you have what it takes, kid? Давайте подвысім до 50. Гэта максимум, колькі у яго зараз ёсць.
наколькі ён згодны сыграць. У яго даволі складаная дэка, але папярэднім разам у нас атрымалася. Зараз паглядзім, можа гэтым разам таксама атрымаецца. Ну, калі што, нават калі прайграем, не вялікая беда, бо 50 крышак гэта не так ужо і шмат. Пакуль што выкладваем просто караваны нашы. Так, ён пачынае зноў гэтай лухтой займацца. У яго ў калодзе просто нейкая бясконцая колькасць вальтоў. Так, ён сабраў караван, і мы таксама сабралі караван ужо. Так, зараз у нас будзе 2 караваны. Але ў яго расклад лепей. Давайте можем яму паднасраць чымсьці. Дэбільны баг кожны раз. Не ведаю, как яны не здолелі пафіксіць вось да гэтага моманту. Ну што зараз адбываецца на экране? Гэта скончыцца ўрэшце? Алло. Так, мне здаецца... Всё. Недзе хвіліна спатрэбілася на гэтую анімацыю. Так. Якая сітуацыя? Не, стоп. Не тое. Гэтым разам нам пашанцавала, ён не кідае вальтоў направа ды налева. Всё, мы перамаглі. Даволі хутка гэтым разам, трэба адзначыць. Давайте паглядзім, што там на які наступны квест. Так, у Ніптан мы пойдзем крышачку потым. Што гэта за квест, дарэчы? Карацей, я зразумеў, каб была магчымасць узяць кэс з сабою, нам патрэбна будзе спачатку накіравацца ў офіс чырвонага каравана. Карацей, але улічваючы, што гэта побач з Нью-Вегасам, мы туды трапім яшчэ не хутка. Давайте тады іншы квест выконваць. Так, а гэта, я так разумею, трэба проста будзе зачысціць мапу ад гэтых рад-скарпіёнаў. З гэта, дарэчы, можна будзе даволі хутка выканаць. Зараз паглядзім, што у нас па зброі ёсць. Я не хочу пакуль лакі карыстацца. У нас не так шмат патронаў на яго. Давайте 10-миллиметровым.
Так, я не разумею, я кагосьці тут бачу на мапе. А, гэта... Чамусьці крумкачы азначаюцца на мапе. Гэта дзіўна. А, не рад скарпіёнаў гэтых. Трэба забіць мурашоў гіганцкіх. Аграмезных. Так, яны мяне заўважылі. На жаль, з інвіза не атрымалася. Я не памятаю, якая ў іх зона самая лепшая для таго, каб страляць па ім. Так, ну маленькіх мусяць разбірацца даволі хутка, я так спадзяюся. Таму давайте спрабуем спачатку забіць вялік. Так. Так я не разумею, хто жывы, а хто не. А, ім, дарэчы, мне здаецца, лепей па гэтых... Па вусіках страляць. Ці штосьці такое. Яны тады пачынаюць варыяцець і забіваць усіх, хто побач з імі, нават сваіх, чужых, каго заўгодна. Всё? Так, это наш, здаецца. Зараз пойдзем шукаць, дзе яшчэ адзін. Не памятаю, што насамрэч мне трэба збіраць гэта ўсё, яно хутчэй за ўсё шмат важыць. Дароўкі. Так, усё, можна вяртацца на аванпост. Я так разумею, гэты квест мы выканалі. Hello. Так, а з кім мы размаўлялі? Наконт гэтага квеста. То тут вось гэты хлопец, дзе ён тут? Здарова. Appreciate the help. Wish I had more work for you, but nothing else on the radar at the moment. Добра. Так ты ж, дарэчы, казаў, што будзе нейкая ўзнагарода. No, I mentioned you might accidentally get supplied, and I meant it. Not allowed to contract mercenaries at the outpost. Still, a requisition form or two can get lost, and they're not gonna come check. So here you go, just between us. Так, ён мне даў нейкую вінтоўку, ці што гэта? Нішто сабе. Эмка нейкая. Дарэчы, патрону на яе больш-менш хапае. Гэта даволі добрая зброя, як мне здаецца. Хаця шкода на секунду не самая вялікая, 58. Так, а, дарэчы, куклік будзе адрамантаваць капялюш. Been doing a lot of good work out there, setting an example for the others. I know Ranger Jackson appreciates it. Так, мне, дарэчы, давай, мне трэба што-небудзь адрамантаваць. Мне здаецца, я ўжо пытаў наконт таго, ці магу я чымсьці дапамагчы.
I suppose you could talk to Ghost up on top of the barracks. Так, окей. Ranger Ghost. Something about trouble in Туди Nipton. ми ще сходимо, так. Not exactly sure. Radio's been on the fritz, and since I haven't heard any shooting, I don't think it's urgent. Can't hurt to go ask her. Карце Ніптон гэта тут невялічкі Been горад. doing a lot of good work out there, setting an example for the others. Побач за I know Ranger аванпостом. Jackson appreciates it. Так, мне All патрэбна right then, just sign here, here, and here. адрамантаваць штосьці. Што я магу адрамантаваць? О, нешта гэта шмат патрабуе. Лапату мне не патрэбна рамантаваць. Ён рамантуе толькі зброю. Ён броню не рамантуе. Я зразумеў. Давай, бывай. Окей. Што наступнае? Так, это Ніптон. Так, а мы хіба... Дарэчы, можна цяпер гэта... Мы, па сутнасці, зрабілі ўсё квесты з падрыўнікамі. І можна цяпер зрабіць так, каб НКР уварваліся да іх і зноў адбілі турму. Давайте, можа, гэта і зробім. І, па сутнасці, на гэтым скончыцца ветка з падрыўнікамі. А гэта значыць, што пасля гэтага можна будзе нарэшце выканаць квест з Гудспрынгсам. Там, дзе трэба будзе выратаваць Рынга. We won't go quietly. The Legion can... Так, дзе гэты лейтенант? Yeah. Так, я ведаю, што НКР плануе атакаваць турму. Military operations are classified information. Так, мне не цікава, што там, наколькі сакрэтная гэта інфармацыя, я хачу дапамагчы. Some powder gangers did you wrong, is that it? Get in line. Still, you do look capable enough, and manpower hasn't been easy to come by. All right, fine by me if you want to put yourself in harm's way. I'll mark the staging area on your map. Talk to Sergeant Lee. Так, я мяркую, гэта нам, у выніку дасць даволі добрую рэпутацыю НКР. Так, нам трэба з нейкім хлопцам сустрэцца, так? Дзе ён? Недзе тут на халме стаіць. Ага. Зараз, карацей, будзе штурм гэтай турмы. Я вось не ведаю, можа лепей падхіліцца крышачку. Я нават не ўпэўнены, што мне патрэбна ўдзельнічаць у штурме на турму. Яны, можа, і самі дадуць рады. Так, давайте паглядзім, што там па статусу з ежай, піццём ды іншым. Паспаць мы можам крыху пазней. Ежа. Ці што гэта? Так, ежа 118. Давайте паглядзім, можна што-небудзь з'есці. Так, з'елі ігуану на палачцы. И давайте попьем что-нибудь. Так, воды звычайна попілі. Ну, все супер. Давайте поразмаўляем с хлопцем. I'm Sergeant Lee. Lieutenant Hayes radioed ahead to say you were on the way. We've got surprise on our side, and that's about it. Once we blow a gap in the fence, we've got to pour on the fire and keep them disorganized.
Our goal is to take out their leader, some ass bag named Eddie. With the ringleader gone, the rest will fold. And that's all the briefing you're going to get. Let's go. Бляха. Уже почалося? Стоп, а куди він побіг? Я не розумію, ён один пайшоў на штурм ці што? А, там вон НКРцы бягуць. Бляха, я не так хацеў зрабіць. Я думаў гэта зрабіць крыху ціхую, пазабіваць іх там усіх. Каб менш, ну, НКРовскіх хлопцаў загінула. Там так нейкая вайна адбываецца. Пачакайце. Добра, дарэчы, што я захаваўся перад, ну, перад самым дыялогам. Просто не хацелася, каб, ну, хтосьці з НКР загінуў. Давайте паглядзім, як у іх там справы, колькі хп у каго. А, я не бачу іх на такой адлегласці, так? Такие смешные гуки. Но мне здаецца, падрыўнікі не мусяць быць супраць мяне. Так? Не, яны зразумелі, што я, карацей, я ім здрадзіў. Ну, хлопцы з НКР даволі добра раздаюць. Варта адзначыць. Я насамрэч гляджу, што іх даволі шмат хп. Well, that's the end of that. Все, пайшлі на ўрыў. Ну я не вельмі хутка тут усіх разабралі. Так, ну пойдзем з імі таксама. Watch out! Працуе спецназ. Бляха, жорсткие такие. Хлопцы. Так, осторожно, только не загиньтесь. Лол. Карацей, ведаеце, што я толькі што зразумеў, я лепей інакш, карацей, гэта ўсё зраблю. Ну тут занадта шмат хлопцаў з НКР загінула. Так, ладно, пойдзем адсюль. Карацей, я прыдумаў, Так, давайте пакуль. Мы гэта перагуляем. Пофигу. Давайте там, не важно. Я гэта перагуляю, карацей. Где мой сейф? Перад самой размовой. Карацей, лепей крыху інакш зрабіць. І, магчыма, мы, можа, нават пачнем з гэтага наступны стрым. А на сёння крыху адпачнём. Я, карацей, зраблю інакш. Я прыйду, вельмі асцярожна зачышчу усю тэрыторыю ад вось гэтых, ну, чальцоў гэтай банды. У меня есть зброя адпаведная, якая мне гэта дазволіць зрабіць.
І карцем зробім так, што каб яны калі прыбеглі сюды ў турму, тут уже амаль нікога не засталося, каго патрэбна было б забіваць, і яны даволі лёгка, каб захапілі яе. Карацей, план будзе такі на наступны стрым. Давайте пакуль можа паглядзім. Да каго можна завітаць з рэйдам? Так, хто там у нас ёсць зараз? Так, Шагрэль зараз гуляе у Тень Чарнобыля, Сталкера. Давайте да яго завітаем. Так, Шагрэль, давайте да яго завітаем. Дзякуй усім, хто сёння прыйшоў. Пабегалі крышачку ў Нью-Вегас. Пабачымся, спадзяюся, заўтра. Вось што я думаю. Так. А на сёння ўсё. Да пабачэння.